Вітаю, рведак. Вітаначки. Зараз пачынаем. Адзінае, што хацеў праверыць. Я, можа, ўсё ж такі галасаванне вось крыху адляплю неяк. Ты можаш... Во. Неяк дзіўна. На пару пікселей просто ў бок увесці. Вось так. Ой, оно неяк... Не, ну там усё роўна абрызае, быццам бы. Напружвае просто. Ладно, пакідаю так. Вітаю ўсіх. Вітаю ўсіх. Мы сёння далей гуляем. У нас ужо другі тыдзень прайшоў галасавання, то бок марафона па галасаванню, і мы сёння у нас як бы звычайнае наше галасаванне па звычайнаму перамагла Нокс. Гэта гульня даволі старая, калі вы не ведаеце, то допотопная гульня по боках экрана. Все нормально. Все нормально. Яна не допотопная, яна крутая. Забойцы д'яблы у свой час. Вось, Нокс у нас гульня па сутнасці пра хлопца, траплянца ў іншы сусвет, які... Давайте нешта мне падаецца. Хаця, па-моему, гуку гульні потым цішэй будзе. Пра траплянца ў іншы сусвет, пра хлопца, і гэта хлопец з нашага сусвету, які трапіла, што каля яго дзесьці заваляўся ў тэлевізары, яго ляжаў альбо штось такое, там артефакт каля яго быў у хаце, і гэты артефакт скралі з іншага сусвета. Жанчына у вельмі адкрытым строі спрабуе, рабіла заклён, у выніку закінула наш тэлевізор, і вось гэты артефакт такі быў патрэбны. Артефакты на сабе забрала, а мы абжываемся ў новым сусвеце і яго адначасова яшчэ і ратуем. У нас на выбар нават ёсць 3 класы, мы гуляем зараз за мага, я зараз яго і запушчу. Дзе у нас апошняе гэта вось гэтае захаванне. Так, пачакайце-ка, занадта маленькае нешта ўсё. Не, так, пачакайце-ка, мы пашырэнне павінны нейкае іншае браць, бо мы так не пагуляем нормально. Бо я ні халеры не бачу. Калі я ні халеры не бачу, то вам увогуле капзда. По-моему, я нават 800 на 600... ну может быть таму 800 на 600 і было. Зараз я... Ось так паспрабуем. Я просто зараз менюшечкой тыркаю. Так. Оп. Ну, плюс-мінус. Так. Ну вось вам адэкватнае меню плюс-мінус яшчэ. Цудоўна. Вось гэтай штукі я не памятаю. Гэта інвентар. Зараз узгадваць усё, па новай. Що мне там по заклёнах? Що я тут кидаться? Я ж кидаться розным могу. Так, ASDFG. Ось яны мої заклёны. Пікселем можна мазатися. Ти гляди, яка графіка. А гульня-то якого там 2000 году? Нешта такое. Зараз я хутенько нават збегаю на вікі. Поглядзець, калі яно там выйшло. Так, літаральна 2000 году яна выйшла. Чмурэнчык жа. Вы ж паглядзіце на яе. Вітаю, Прубай, вітаначкі. Так, я тут памятаю нешта усё ратаваў, а квесту дзе мне паглядзець? Так, што я рабіў-то? Гульня, нагадай. Мапа, можа, якая, альбо што-небудзь такое? Так, можна пастку зарабіць. Так, добра, гэта пачвары і заклёны мае розныя. Таксама як бы цудоўна. Так, вось оно, падаецца. Не, гэта вось мапа. Мапу пакінем. Мапа гэта цудоўна. Я памятаю, вось он быў дзённік. Квест. Абыскаць грабніцу, каб знайсці сляды Гекубы. Гэта вось яна, гэтая жанчына, колькі я памятаю. Таб мапа. Так, ну яна ўжо адкрылася. Я просто насамрэч шукаў больш, як мне
Гэта... Блин, мне падаецца на нешта заглоснае. Давайте... Блин, і гэта толькі ў галоўнае меню патрэбна ісці. Давайте аўтасейв захаваемся. Зараз я ў меню пайду і трошки прыцішу. Не, я могу прыцішыць. Вось. Ну, плюс-мінус. Блин, яна зноў гульня менш стала. Ты што ж ты будзеш рабіць, а? Не здзіўляйцеся, што гук. Так, я акно рухаю, яно адразу гук знікае. Цудоўна. У грабніцу яна кажа, так? Давайте-ка тут спачатку абяжым, мы ж ведаем, што тут сакрэтачкі бясконцыя паўсюль. А як я сюды вылез? Мяне тэлепортам адправілі. Добра, праз масток мы тут не пройдзем. У грабніцу, значыць, без варыянтаў. Зараз трошки толькі мана... А тут няма ніякіх крышталікаў маны, каб патрэніравацца? Мне проста ўзгадаць мае заклёны, я проста іх прям мне шмат. Памяняцца месцамі, адштурхнуць, падцягнуць, запаволіць, паскорыцца. Не халеры я чарадзей. Лячэнне... шчыт. Оп, шчыт наклалі. Цудоўна. Далей... Маланачкі, фаерболы і... гэтыя самыя. Добренько, добренько. Что это такое? Ага, F2, F4, квіклоуд. Добре, буду користатися. Дякую велике за нагадування. Їдемо вниз. Во, тут мани можна. Усьо. Зараз мені просто поузгадувати, я хотів законом користатися. Так, это пам'ятаю, добре. Фаербол. Цудовно, нам більше способностей не потрібно. Єдине, що мана тут нам без конца не хапала, я пам'ятаю. Так, этой штукой навіть нічого не зробити, так? Слухайте, може... Я можу неяк павялічыць для сябе? Вось, я пачаў бачыць. А то у вас лепей бачым, чым у мяне. Хотя я могу, в принципе, вот так зрабіць. Вось, мне комфортненько стало. Адзіная чатку не буду бачыць. Нормально. Ну, нормально. Круто не бачыць буду. Так. Отчепіться. Минус. А божух, на подземелье прям. Есть. С большего разобрались. Золото. Нормально заживем зараз. 3D гук, не халера себе. Ой, не то. А як баночки... баночки зельями это ZXC. Цудоўно. Shift переключение цели заклёна для некоторых заклёнаў. Например, можно лекаваць не себе, а NPC. Ага, добро. Просто не только потребно вельмі. Потому что NPC тут вельмі редко з нами нешта робяць. Ну, ввогуле існуюць. Вітаю, магіччык, вітаночки. Я думаю, что пасля Алана Вейка другого цалкам перейду на старые гульні, каб менш компьютера напруживать. Плюс гульні-то файныя. Так, неплохая идея. Старых гулей не хапае, типу, прям крутых нейких. У меня просто у меня по-розному, я такий человек, типу, специфічных густаў. Вось, і мне часу мне круто і ў старую пагуляць, але мне задзяўбае што-небудзь, і я пераключаюся. Ну вось, прыкладна так. Там мне падаецца, тут ужо таму, што больш прям падабаецца. Вось. Ну і зноў жа, калі абмежаванне, конечно, кампа, то тут трошки іншая гісторыя. Так. Вось гэта можна адчыніць. Давай, адчыняйся. Пу-пу-ру-пу-пум. Вось. Ёсць насамрэч новыя гульні, якія не напружваюць комп моцна. Той ж Don't Starve.
Мне падаецца, не вельмі такі прям моцна нейкі. Ну, я кажу, новыя гульні, а потым разумею, што, ў прынцыпе, Don't Starve колькі ўжо годзікаў. Блин, не халера тут, конечно, яны лупяць. Так, давайте лячэннем яшчэ. Добра. Так, эту частку мы агледзелі, далей ідзем. Мы па сутнасці ідзем па слядах просто гэтай шалёнай тёткі, якая узяла ды скрала нейкія супер-пупер артефакты. Я уже не памятаю, чым там замута. Блин. Ай-яй-яй-яй-яй. Отчепіцеся. Отчепіцеся ад мяне. У меня мана скончылася. Выпусціце мяне адсюль. Не. Крышталікі. Крышталікі з манай. Усё, добра. Каля крышталікаў з манай я просто магу спакойненька змагацца. 15 будзе дакладна. Ну вось новенькая гульня гэтая. Зусім толькі учора выйшла. Я просто гэта дзядом сябе ў гэты момант адчую такі, ну вось новенькія гульні ёсць, карацей, Don't Starve, тыпу, ласачка. Чым не новая гульня, так, і потым 15 годзікаў і такі, і ўсё, і ў спіна забалела. Так, тут у нас не халеры, не халеры. А чаму маланка час часу прорыва? Ну так я згадаў, калі нас б'юць, у нас ёсць верагоднасць, што у нас канцэнтрацыя на маланцы знікне. І спіны, і калені, і зубы штосьці хістаюцца. Ну вось, усё разваліваецца, пачынаеш. Так, ну так і працую. А мне падалося, там пачварка нейкая была. Я просто забегаю ў пакой, адразу маланку кастую. Справа ў том, што маланка даволі крутая рэч, асабліва калі не вельмі добра бачна. Вось як зараз, напрыклад. Я тут забегаю толькі ў пакой. Я магу адразу ляснуць маланкай і просто стаяць, спадзявацца, што вораг нейкі забяжыць вось на мяне. І маны яны не патраціць ніколькі, калі нікога няма. То бок гэта абсалютна бяспечная як бы штука. Хаця можа мне лепей карыстацца якраз такі кідацца вось гэтымі маланкамі. Не маланкамі, а стрэламі магіі. Яшчэ некаторыя сцены можна ламаць, каб знайсці сакрэткі. Гэта я памятаю, так, гэта я памятаю добра. Проста што я не бачу зараз вось тут патэнцыйная ёсць. Але не, яна яна з іншага боку, хутчэй за ўсё. Не, глядзіце, не з іншага боку, хутчэй за ўсё можна будзе абысці вось так. Там проста бачна, што штосьці ёсць. Вау, тут спуск яшчэ далей. Давайте спусцімся, толькі я захаваюсь. І куфрачкай набягаць, каб яны адчыніліся. Левая кнопка мышы біць зброю, прабел скочыць. Усё, цяпер ты гатова. Дзякую вялікі за нагадванне, бо асноўная праблема пры вяртанні ў любую гульню гэта тыпу, як я іх удалася то ўвогуле. Так. Блин, мне такое адчуванне, што мне сюды патрэбна было. Прям адчуванне, што прям патрэбна сюды. Опаньки. Баночки скончиваются. Давайте наверх съездим. Блин, нет, реально, я думаю, что сюда мне и потребно. Пойдем наверх. Вроде подобаются гэтыя лифты, бо яны выглядаюць як адтуліны. Я не сумняваюся. Піпец, як ностальгічна бачу гэтыя ліфты, аж сэрца ёкае. Ну, у мяне няма такога, бо я абсалютна прапусціў Нокс. Я памятаю, што я спрабаваў яго запускаць, у меня былі тэхнічныя праблемы нават у нейкім плюс-мінус адэкватным годзе, тыпу, калі яшчэ, можа, у 2008-2009 я спрабаваў. Але не працавала, просто не працавала гульня. Так, я там бачу сакрэтка.
Альбо гэта будзе потым... Там бачна, што ёсць яшчэ праход. Давайте-ка палупім там стану. Вернемся. Справа ў том, што яны на мапе павяцца, вось гэта я памятаю. О, вось, знайшоў. Сакрэтненька, вы бачыце, лёгка як. Мне, дарэчы, з узроўнем там. Калі новы ўзровень-то будзе ўжо. Колькі можна на гэтым узроўні сядзець. 18 тысяч досведу з 26, а я зарабляю там по 100 за цель там максимум. О, кніжачка. Маланкі. Кайфы. Другі ўзровень, так, яно стала. Так, ну яна павінна была стаць мацней. Так, а тут правал уніз. А што калі у гэтым як бы і сэнс? Типу, я магу упасть тут уніз, а магу там вось пра сакрэтчыку спакойна сабе даследаваць, як мне зручна будзе. А давайте будем даследаваць як чалавек нармальны, карацей, простой туннельчик ўсё ж таки. Можа быць, гэта просто гэта абодва шляхі правільныя. Калі што, потым вернемся і упадзем. Таму што тут я вяртацца магу, а там мне выбару не будзе. Опаньки. А не, вы глядзіце, гэта тупик. Это не халеры тут няма. Да, вот сакрэтачкі няма. Ачмурэць. Ну тады валім адсюль. А реально мне просто патрэбна там упасть. Ладно, я думаў, я гэта разгадаў гульню, але яна разгадала мяне. А яшчэ той заклён на G вельмі моцна зніжае шкоду. А, блин, я ж яго накладываў, нешта забыў. Ось. Мне падавалася, я яго наклаў просто дагэтуль. А, так, ён знік з таго, што я перазагрузіўся. Я просто такі, блин, я ж накладываў яго. Так, мы провалились, мы уже ўсё ў адзін канец, карацей. Мы тут надоўга. Нешта мне падказвае, што наперадзе нешта будзе. Добра. Нічога не будзе. Тут у нас нічога. Тут у нас нічога. Што у нас тут ёсць? Нічога. А не, баночка хоць з манай. Так, ты адчапіся. Блин, гэта вось блакуючая. Так. Па-па-па-пам. Заклёны яшчэ і запавольванне. Вось. Я магу... З-за таго, што ён запаволены... Так, не атрымалася. Супер-пупер планы мае. Так, где там моя мана? Дайте мне ману. Просто яны блакуюць. Так. Я могу узять, да и вот так зробить. А маланочка атрымаецца? Маланочка цуд просто. 10 праз пару хвілінак зробім яшчэ перапынак. Хуценькі на сняданак. Мы хоць толькі пачалі, але есці хочацца. Есці хочацца. Немагчыма, сёння рано устаў. Гэта самае. Польскую сваю рабіў. А божухна. Ай. Ну, сэнсе, ты мяне б'еш там. Ачмурэлі? Ось. Шкілеты гэтыя. Ну, вось, польскую сваю рабіў і прагаладаўся ў выніку. Ужо нормально так насядзеў сёння. Яшчэ баначка з манай. Баначка са здароўем. Чаму мяне адкармліваюць? А, там уніз можна скокнуць. Бляха, жал. Не халеры, блин. О, 300 досведа з аднаго чэла, вы паглядзіце.
Памяняцца месцамі адразу жахнуць можна, памятаю, гульня аж люто фізічная. Так, тэарэтычна, дарэчы, працуе. Ну, дарэчы, працуе. Просто маланка больш эфектыўна, таму што я не рызыкую сваім здароўем аніяк. Вось, ну і ў мяне не ўдала вынесены на гэта самае, на паналіцца. У мяне ў асноўным тут прям баявыя універсальныя заклёны, то бок усё на адной паналіцца, а на другой паналіцца у мяне рознае ўсё взаемадзеянне ёсць. А, у мяне то выбара няма, мне патрэбна абавязкова туды ўніз скакаць. Я магу ляснуць па сцяне тут? А, і сюды падглядзець магу. Эх, давайте зелье гэта вып'ем. Вітаю, Ouch Potato, вітаночки. Так, давайте-ка. Оп, провалились яшчэ глыбей. Ой, блин, гэта не той заклён. Я памяняўся месцамі, нават не заўважыў, што я тут. Ёсць. Все, перамаглі. Напужаўся, блин, ліфта. Сам сніданак сам себе не з'есть. Так, зараз таму і... А давайте бяспечна туды ўніз пойдзем, і я там пачакаю, я там просто не буду на паузу ставіць. Хаця на паузе, по-моему, больш цікавая музычка. Ладно, не, давайте вось тут стану і буду тут стаять. Добра, зараз хутенька паснедаю і вярнуся да вас. Зараз яшчэ рэкламны перапынак будзе, каб адчапіўся ад нас Twitch са сваімі прыроламі. Зараз буду. Зараз буду. У меня ж кнопочки мои не готовые. Где мои там кнопочки? Давайте кнопочки, з'являйтеся. Цудоўна, з'явіліся? Уходзім на перапынак. Прикольчка. Прикольчка.
ладу піліна. Вернувся. Протягуємо. Вітаю, Фей. Вітанки. Що у нас там наш? Чародій ще не помер. Добренько, побігли. Нам далі треба по подземеллях шукати хоч які сліди присутності той чарівниці. А я можу? Ага. Добренько. Тут стіни різні. Слухайте, мені подається, я одну стіну пропустив. Вибачаюся. Прямо в ухо вам закашляв. Так. Знаете, я не могу бегче. Ёсть. Что нам могут заробить эти шкелеты, правильно? У меня такое есть отчувание, что зараз передо мной босс батл, не? Не? Добренько. Есть. Так, добра. Тут можна пайсці ў 4 бакі. Там нешта небяспечнае. Кнопочка чырвоная. Оп. Зразумеў. Кнопочку чырвоную. А можна адціснуць? Ось, цудоўна. Аману бы дзе-небудзь знайсці бы. Які крышталік. Не? Не.
Сцены гэтыя. О, я гэта ўсё разбіваць магу. Слухайте, я гэта ўсе труны мог разбіваць раней. Я нешта не зразумеў гэтага. Пум-пум-пум. Так, мне бы ману. Прям патрэбна крыніца маны нейкая. Бо яны ўсе ў пачатку. Давайте, добра, баночками пакуль будем карыстацца. Ну, беги. Так, не, тут без варыянтаў, трэба неяк прям вярнуцца і сабе маны знайсці, бо гэта кабзда. А слухайте, ну так, як я вярнуся-то, тут у нас абвал. Проблемка. Просто банки это кончаются. Их не только шмат. Это что? Яблок? Я докладно бачу, нечто выпало. Давайте съедим чего. Хотя, что тут съесть это, правильно? Холера. Реально, просто хоть якую банку. Ну, не банку, эту. Один кришталик. Один кришталик, и мне больше не потребно. И я дам рады. Баночка со здоровьем. О! Мана потребна. Пу-пу-пум. Я что, покуль доследование идет не совсем по плану. Это шкелетик был, а этого шкелетика нема. И вось оно, тое, что вернуться нельга тут. Просто поглядеть можем назад у той покой. Почекай, а чому я ману так хутка вернул себе? Я ж шклянки не пил ніякой. Дивосно. Паучок? Покуль что маланка самое экономное зелье. Реально на им простей сэкономить маны можно просто прям легко, особливо на простых ворогах. Так, зараз мы прям шчыт яшчэ сабе. Блин, мана не хапае на шчыт. Видите, что постоим. Вітаю, Тенчик. Постоим, мы просто постоим. Оп, хапила на шчыт, але гэта ўся наша мана. Так. Есть проблемка. В принципе, можем заманивать их усіх на вось гэтую хрень, але я не упэўнены, что мне досыць нормально буду давать за это. Добра, ладно, выпьем маны себе просто и все. Вось и вырашили проблему. Яшчэ яблок. На могілках чамусьці. Мана, вы глядзіце. Ух, заживем зараз. Усё гэтае падзямелье раптоўна становіцца простым. Потому что яны мне зробяць, правильно? Ну, вы глядзіце. Лёгка. Ну.
Що вони зроблять, коли я можу просто без конца зараз маланками кидатися? На могилках цукерки повинны быть. А ну. Яны. Хотелось бы, конечно. Калі шклянка са здароўем ці манай можа аднавіць тое здароўе ці ману, якое табе не хапае, калі ты іх падбіраеш, яны выкарыстоўваюцца аўтаматычна. Калі аднаўляць больш, чым па табе трэба, проста бяруцца. Опанькі. Добра, у цэнтр не становімся, чат. Пробегать можно, остановиться нельзя. Так. Тут есть некий выход, подается. Туда мы не пойдем. Падаецца, гэта туды, куды нам патрэбна, а мы не ходзім туды, куды нам патрэбна, правильно? Памятайце, галоўнае правіла любой РПГшкі, дзе можна мацавацца, мы ідём туды, куды не патрэбна, спецыяльна, каб знайсці штосьці, што нам можа дапамагчы. На потым. Віншую 105 стрымоў стрык. Віншую тэнчык. 105 стрымоў. А чмурэць. Вернемся зараз до крышталікаў. Хаця... Там каля крышталікаў, мне падаецца, я не ўсё даследаваў, не? А не, ўсё падаецца. Дзіўна, просто там вось выглядае як пакоі дадатковыя яшчэ. Ну, за вось гэтымі сценамі. Оно неяк дзіўна там. Пум-пум. Раздзяўбі ўсё. Мы ж на могілках. Вось уявіць сабе, тут стагоддзе збіралася гэтая, ну, гэтыя могілкі, так? І прыйшоў адзін чэл з нашага сусвету і раздзяўбаў усё нахрен. За дзень. Літаральна за дзень мінус усё, просто вось гэтая спадчына гэтых могілак. Мяне нешта накормліваюць манай. Чат. А, ну зразумела, і вось яна, так? Куба. Некромантка яшчэ зомбі падымае. Женщина, опраніся. Ну ладно, может не опранаться, твое ждание. Яны не слухаюцца яшчэ. Она стварала сабе зомбей. І яшчэ адзін некрамант, які прыслугоўвае ёй. You shall die in this tomb, then join the ranks of my invincible undead legions. Шалёная. І побегла адразу са сваёй... Be your honor to serve, Hecuba human. But first, you need to die. Хекуба, вось гэтая жанчына, яна якраз такі скрала нейкую, не ведаю, ліхтарык нейкі з нашага сусвета. І наш галоўны герой, ён, па сутнасці, глядзеў сабе тэлевізор, нікога не кранаў, і ў выніку яго закінула разам з гэтым орбам вось у гэты сусвет. Неўдала заклён. Супербойка просто. А, супербойка. Нормальным? And the invincible undead will aid my unchallenged rule of all Nox. Добра, мне падабаецца, што на экранах смерці літаральна там падрыхтавана шмат розных рэплік
Яны рэальна расказвае трошкі іх гісторыю, нават такія дэталі часу, якія ты не ведаў, свае планы і вось такое. Тыпу цікава. Блін, давайте зараз хутенька загрузімся. А, я не магу. Я не магу хутка загрузіцца. What? Hecuba. What? Зараз я літаральна з ім павітаюся і адразу забегу сюди. Шыт паднятыя. Крышталькі. Так, адчапіся ад мяне. Я назад вярнуцца не магу. Блін, это пастка. Так, нам патрэбна... Шыт ёсць. Падымаем яго па новай. Мне рэальна прыйдзецца з ім трошкі... Давайте тады яго запаволім, каб нам было прасцей. І яшчэ што-небудзь будзем накладваць на яго, карацей. Yes! Yes! Oh, rise, my infernal minions! My Калі рэдзі стрыміць DOS 2, і я спрабую зайсці на стрым. Потом мне Twitch адразу зачыняецца, там я здумаўся на яго месца. Ну, я думаю, што гэта праблема Твіча, трэба звяртацца ў тэхпатрымку. Нейкая тэхнічная праблема РВД-ку бачыць. Тэхнічныя нейкія складанасці, это, трэба пішу пад тэхпатрымку. Ось. Можешь яшчэ напісаць, што ў цябе не налічваецца ў 5 разоў больш дайсаў, чым іншым людзям. Я таксама лічу, што гэта баг, і гэта патрэбна вырашаць, але гэта з тэхпатрымкай толькі. You shall die in this. It will be your honor. Ты не халер... Нешта, я яго тыпу запаволіў, але ён не халер не запаволіўся. Гэта кабзда. Блин, не халеры сабе. Ён люты які. О, перамог. Атрымалася маланка прям моцная зараз. Never leave this crypt alive. Ты нікуди не пакінеш гэту крыпту жывым. А ладно. Пабеглі ад яго. Ты. Ён нам заклён, ён літаральна адзін заклён скарыстаў, нам шчыт вынес адразу. Абсолютно бессэнсоўна. Не дапамагае нічога. Гэта не сакрэтачка нават. Эти сцены выглядаюць максимально сакрэткава. Добре. Оп, готово. Так, баночки, шкляночки он из нас достал. О, книжка. Опаньки. Ага. Новый заклённый, 8 тут з'явіўся. Ну-ка. Ага. На зямлі можна ствараць невялічкія кавалкі полымя. Ну такое я скажу. З таго, што ворагі даволі рухаюцца хутка, то гэта зручна было бы на нейкай пакрокавай бойцы. А, і вось яны яшчэ і зомбі гэтыя з'явіліся. Пачакайце-ка. Ён не збіраецца падняцца зараз? Нешта мне такое адчуванне, што яны не паміраюць, ні халера. Зараз будуць сапраўдныя зомбі. А? Блакітнае полымя? О, блин. Отшипися. Есть. Там повыпадало з яго.
Так, нам потрібно вернутися назад, бо не хапає мани. Абсолютно. Так, зомбі підіймаються. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. На жаль, я з їх не отримлюю додаткового досвіду. Тобто гэта просто яны вось ёсць і ёсць. Вітаю, Юджин, напужаў. Цішэй. Крычыце на чаце. Вітаю, вітаю. Зомбі падымаюцца і нам далі дадатковую заклён. Думаеш, гэта неяк звязана? Да не, лухта, не может быть. Ну реально? Вау, яны і досвіду даюць. Вы паглядзіце. Ну добра, пераканаў. Круто. А што бы рабіў тыпу ваяр у гэтай сітуацыі? Ну просто ваяр же не можа там заклёнамі карыстацца. Што яму рабіць-то з зомбі? Ён жа іх зарубаў і ўсё, і канец, і глядзіць на іх. О, там кніжачка яшчэ. Там кніжачка фаербола, якую я не заўважыў. Вау, вы глядзіце. Што, ён сапраўды, тыпу, ну, он просто пакутуе, гэта адзіная яго мэта ў гэты момант. Ім меч далі з эфектам полымя, гэта таксама працуе. То бок, па сутнасці, я магу паспрабаваць фаерболамі іх забіваць, і гэта будзе той же самы эфект, правильно? Просто так маны з'ядае просто прям усю. На Hollywood Animal адпраўляецца 2500, дзякую вялікі. Нагадваю, што сёння мы таксама круцім рулетку, так же сама, як і раней. То бок мы, па сутнасці, зараз будзем яшчэ наступны тыдзень таксама у нас будзе па рулетцы па пераможцах з галасавання. Слухайте, а можа тут тупік кароткі які ёсць? Во, давайте на гэтым фаербол паспрабуем. Давай, иди сюда. Ён не можа. Добра, ладно, хрен за імі. Во, на гэтым паэксперыментуем. Міма. Дакладна, фаербол просто адразу. Але я не ўпэўнены, што менш маны з'ядае. Бо маланка можа прыцэльна забіць адразу некалькі зомбі, калі яны групай стаяць. Ну, увогуле знаходзіцца недалёка ад мяне. Ладно, ну тут тупик. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зусім не тёмная, нейкая. Это тумб. Гробница. Труница. Тумб. Могилки, каратей. Блин. Ай-яй-яй. Во, слушайте, а может быть мы их можем просто подпалить? Гейчел. Ён абыходзіць гэта. Ты чмурэў? А ну не абхадзі. Так, і падпаліць. Не, насамрэч танней маланкай лупіць і пасля маланкі падпаліць цела просто. Вітаю, экзістэнт тут. Она процедурная ці не? Не процедурная, полностью прям фіксаваная уся полностью гуля. Так, а маны-то нічога, 0 засталося маны, па сутнасці. Нават баначкі ўжо скончваюцца. Кабзда. Кабзда. Давайте тады будзем бегаць тады да гэтых крышталікаў. Там правый бок мы уже даследовали збольшага. Але мне такое адчуванне ўсё больш і больш, што гэта якраз тое, куды мне патрэбна.
Так, і ось зараз на їх. Оп. Подпалили, подпалили. Там баночка. Йость. Цудовно. А чому? Почекайте-ка, я баночку... А, і на автоматом випивається, все, зрозумів. Все, зараз я зрозумів, як це працює. Я би, конечно, баночки завсюди забирав з собою. Так. Блін, в мене не хапіло на щит. Зараз криху почекаємо. Літерально. Я просто не ожидаю зараз. Хоча, блін, у мене мана скончиться. Треба до кришталиків зараз все одно побіжимо. Так. Это тупичок у нас. Буде. Просто щит зараз не вельми прям необходний. Можна і без його обістися. Ну, ти куди кастуєш? Дякую велике. Ключик за ключиком. А я могу до себе... Ага, я не могу поменяться. А, я с паучком поменялся местами. Добро. Золотый ключик забрали. Гэты ключик забрали. Маланкой ляснули. И ни халяр не можем полумем трапить, куди потрібно. Давайте банку уже выпьем, халяра з ним. Я просто не ожидаю, потом я його знову... Блін, я ще один з'явився. Чел, помирай. Блін. Давай, помирай. Так, позбавилися. Хоть ти стой просто на місці і нічого не роби зараз. На Don't Start Together відправляється 900. Дякую велике, дякую велике. Замога пришпільно гулять, але його наркоманская залежность от кришталів мани. Ну, я скажу, що весело. Ну, мені подобається замага, тому що тут якби відчування реальної магічності є. Ось. І як обмежування мани криху допомагає, криху додаткового дає. Блін. Да ё-моё. Усё, так, позбавились от этого. Так, давайте баночку. Не? Оп. Ось так зробимо. Ну их это шлях назад, по сутности. Побегали. Одиное, что так, тут час от часу прям до халеры гэтых крышталёў маны, і гэта не праблема абсолютно становіцца. Але вось бегаць праз пау-мапы, ну, такое сабе вось як я зараз раблю. І галоўнае, мне зараз нават няма банкі уже ўсе з'еў. Просто 0 іх. Докладно, это мертвый паук. Так, без пауков. Цудовно. Минус зомби раз. Минус зомби. А чему ты... А ну помирай. Что ты робишь? Ты не оживай, ты помирай, ты зомби. Вы поглядите на его, а? Бежим назад. И мана нема. Знову. Нормально так, дай рады. Мне за это досуды не дают. А он сгорается, если не збирається чи ні? Ви глядите, он весь у полум'я? Ось зараз помер. Усё дав ради.
Блін, мани знову нема, просто нуль. Так, зараз поднакопим мани на підпалену землю. Чудовно. Просто є ще один ворог. Так, почекайте-ка. Это я вернулся. А куди мне тоді? Так, почекай. Що? Я був упевнений, що я проверив усі кути. Так, ну тут тупик. Так, тут не прости. Отчепися, зомби. Я там десь некий проход пропустив, альбо що? Як это працює? А, до речі, как згубить ману собі. Оп, щит повесили. А, ось ще проход есть. Так. І економимо зараз ману. Літерально я чекаю, поки не з'явиться достатково мани, щоб гэтых зомбі забити. Зараз він живе раніше, чим я заб'ю його, так? Раз. Блін. Холера. Ну іди сюди тоді, мужик. А я поки збігу за маною. Есть. Спалил. Блин, я реально як некий гэты инквизитор карачей. Просто займаюся тем, что позбавляюсь от... А, божух, ну только не ты. Так, ну и вось один чел и минус 8 мана. Так, скруточек. Тут хутчэй разлічаны на механіку мапы. Вводзіш зомбакоў на пасткі, а потым дапальваеш. А, ну можа быць, так. Ну, а ваяр, па сутнасці, з вогненным мячом можа проста іх біць, правильно? Типу, яму не патрэбна гэтага. Ну, тады больш справядліва, так, згодна. Я просто нешта не здагадаўся. Я просто яшчэ... Якая справа з пасткамі? Я не стал так рабіць, тому што яны ж досвід забіраюць. Ну, мне хочется мой досвід мець. Так, гэта проход я нешта не пролічыў. Хотя зомби нормально. То бок, карацей, план такі, што зомби мы на пасткі заманиваем. Астатняе ўсё забіваем аланкамі. О, здань яшчэ. Эй, зомби. Там у куці нешта засеў сабе. Идем за мною. Зомби, ты идешь куда-нибудь, ці не? Мне придется яго забивать там. Угу. Куди він не збирався істи? Давай досвід. Так, клятые пастки. Мені потрібен мой досвід. Просто інакше воно лічиться, быццам би не я забив. А як мені мацаватися-то? До речі, на конт мацаватися, кольки у мене там. 3000 до наступного узровня. Нормально. Нормально. Это адекватная колькость. Так, тут мы оглядели, там мы... О, тут мы уже скороту зробимо. Не? Тут скороти не... Не, скороти не буде. Ось і, наприклад, шкілети яшчэ. Блін, помилка. Я просто, ну, знову ж, коли не я його заб'ю. О, він прийшов, чудовно. Паучок, ти откуда взявся? Отчепіться. Отчепіться. Мани нема. 4 пошкоджені. Чудовно.
Блін, я нават не ведаю. Просто мана я регенеруе. Тут реально можа быць пасіўная рэгенерацыя маны не хапае. Ну, просто трохі мацней, літаральна. Ну, трохі мацней я маю на ўвазе ў 2 разы яе зрабіць, і штосьці плюс-мінус будзе такое. Не суперкамфортна, так? Але хаця бы не будзе вось гэтай сітуацыі, у якой я зараз. Паска атрымае столькі досведу, што стане галоўным героем. Ну, яна, карацей, трапіць і сякайніца ў наш сусвет замест мяне, так? Ну-ка, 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 ну-ка. У меня есть адчуванне, што ён амаль мёртвы. Слухайте, а чаго я гэта тут? Я хутчэй яго палкай заб'ю просто. Реально эффектыўней. Давай, застанься тут. Так. Так, ёсць. Где там? І няма маны на тое, каб іх спаліць. А чму рэнна? Просто назад бегчы ўжо абсалютна не бессэнсоўна. Прям увогуле. Эти зомби кудысьці не туды пайшлі. Это неправильные зомби нейкія. Эй, зомби. Вы двое, так, так, так. Ходь сюды. Ау. Я амаль помер, мне падаецца. А сур'ёзна? То бок ты абыдзеш гэта. Лухтанейка. Мне, слухайте, мне прасцей их посохом просто запинать. И спалить потом. Так, вось тут докладно их напастки трэба вводить. Бо это лухтанейка, прям жесть. А чаму? А, недостаткова мана на гэты заклён. Так, дайте-ка момент, у меня чатка зникла. Так, -1. Так, чакаем. Ты так сам поляжи. Оп. Мана ўсё яшчэ не хапае. Оп. Трымаюцца некалькі адразу спаліць. Не, толькі аднаго спаліў. Пачакаем. Реально мана просто нулевая. Адзінае, што я магу рабіць, гэта ось так. Оп. Так. І я не трапіў яшчэ. Это мой досвед. Давай. Літаральна, просто тут рэгістрацыя вось куды канкрэтна у якую клетачку яна трапіць, хто прям незразумела нейкая лухта, я не ведаю, дзе труп лежыць насамрэч. Я магу некалькі разоў так не трапіць. Давайте вось гэта спалім. Вось, спаліўся нормально. Так, яшчэ пачакаем. Отшмуренный геймплей, так? Оп, ёсць. Не хапае маны. І я не трапіў у яго. Як можна не трапіць у ляжачага зомбі? Як? Ладно. Мы косые, так. Ну правильно, ён же не чародзеем-то увогуле нарадзіўся, правильно? Ён тут гэта ісікайнуўся толькі сюды. Траплянец наш. Оп.
О, вы погодите, некая новая вопратка. Так. Лячэнне. Так, пачакайце. Малае лячэнне. А што гэта значыць? Агледзець, вось ідэнтыфікацыя. Першы ўзровень рэгенерацыя. Гэта дае абарона ад шока. Не, наша круцей. Наша дазваляе, яна там невялічкую рэгенерацыю нам дае. Тот шмурэнчык. Я, па сутнасці, палкай высіх, тыпу, запінаць магу. Гэта карысней, чым тое, што я рабіў дагэтуль. Оп, і спаліў, выглядзіце. Кайфы. Адзінае, што... да ўзроўня яшчэ далёка. Можна без ворагаў зараз, калі ласка. Каб яны не вылазілі ўсё адсюль. Потому што маны прям я страдаю трохі. Вяртання назад няма. Так, тут у нас... Вось, глядзіце, я зараз двух зомбі забіў. Ну, як забіў? Спаліў. Але досвіду няма. То бок, гэта па сутнасці проста згублены досвід. О, маленькі павучок. Зомбі, ідзіце за мною, я ўжо трошки стаміўся. Все равно маны няма, я іх пакуль буду забіваць проці паўгады. Гей, зомбі. Тройка вас. Оп. Давай, ты ідзі таксама. Моя палка хутка зламаецца. Так, добра. Глядзім у нас наш інвентар. Яна рэальная, мне прыецца. Так. Вось яна. Зламаная больш, чым на палову. А у мяне няма альтэрнатыўнай палкі, так? Астатнія гэта палкі для заклёнаў. А давайте будзем, карацей, вось, палкамі з заклёнамі карыстацца. Што за смешнае пашкоджанне гэтае? А ну-ка. Просто абсолютно ні аб чым амаль палачка. Зіпрара понеслася. Чым больш стрымаў па DOS 2, тым больш дайсаў у нас і менш у алергікаў. Чым больш у нас дайсаў, тым больш стрымаў па DOS 2. У вас ёсць план на перамогу, я бачу. Блин, мне насамрэч палкі не хапае яшчэ адной. Блин, здань. Вылезла. Так, ёсць. Скрутачак про белага воўка, які расказвае. А можна мне вярнуцца назад? Пожухна. Можна фаерболам іх? Вау, трох адразу. Кайфы. Так, зараз вось гэтай палачкай. Упс, я там запусціў неяк эту жароўню. Оп. Вы глядзіце. На Sands of Blake Manor отправляется 5000. Дякую вялікі, Nevermore. Мы дагэтуль Sands Black Manor гулялі толькі дэмку, так? Я не ведаю, яна ж выйшла ўжо, так? Калі што, мы будзем хутчэй за ўсё тады, калі яна пераможа, то будзем працягваць проста поўную версію. Sands Blake Manor. Так, у меня дэмачка ёсць. Іду на старонку, просто каб праверыць.
Ну так, яна ўжо поўнасцю выйшла. Цудоўна. Баночка со здароўем. З'едзем яшчэ. З гульнямі на вылет, глядзіце, простая матэматыка, што хутчэй за ўсё у нас гэты спіс скончыцца. Ой, так. Што у нас гэты спіс скончыцца раней, чым, ну, то бок у нас будзе яшчэ наступны тыдзень па... Так, давайте зараз я прыпыню. Трошкі арганізацыйная. Зараз арганізацыйна, я зараз паведамленне мегапазерскага прачытаў і трошкі это заліп, ці жарт гэта ці не. Ну, тыпу, я сапраўды, гэта не жарт, это сапраўды так. А каго яшчэ парэкамендаваў? Альбо гэта толькі вось трое. Ладно, так, давайте до гэтага вернемся, просто прям цікава, ні халеры мне такого в голову не прыходзіла. Дык вось, глядзіце, у нас жа хутка будзе ўжо у нас хвост гэтых старых гулень, за якія паўгады не галасавалі. Ён як бы падскончваецца, у меня есть два варыянты, што зрабіць. Альбо просто опусціць планку да замест паўгады зрабіць там, напрыклад, 5 месяцаў, 10, там, 4 месяца, паўгады просто гучыць прям сур'ёзна, тыпу, салідна. Гэта значит, што гульня прям закінутая. Але калі няма чаго выкідваць са спіса, то як бы і асабліва, ці варта мне за гэта клапаціцца, ці нармальна, што у нас не будзе нічога на вылет. Вось, можа быць, реально, ну, просто я думаю, як бы гэты спіс яшчэ прыбіраць ад тых, ну, якія людзі даўно не галасуюць, просто паўгады гэта прям да халеры, просто абсурдная колькасць часу. Гэта значит, што гульня прям закінутая. А 4 месяцы я думаў спачатку ўвогуле пасаць 3 месяцы, потом думаю, што 4 месяцы яшчэ такая нармальная дата, то бок 4 месяцы чалавек нічога на гэту гульню не кідаў. Паменшыць тэрмін, так. І я яшчэ над чым думаў, на цікавую рэч. Гэта альтэрнатыўна, каб гэтая штука не залежала ніколі ад нас увогуле, ну то бок просто калі скончваецца спіс, то бок калі не застаецца гулень у спісе да гэтага самага за паўгады, так, то просто самая старая, ну, самую такую пазней за ўсё галасавалі, яна як бы наступная, і то бок дабіваць да спіс, напрыклад, заўсёды да 5, каб гэтай гульні захоўваць, каб людзі не здзіўляліся, што раптоўна іх гульне дадалася якая вось роўненькая адбівачка, гэта на 3 альбо 6 месяцаў, каб яны заранее бачылі, вось зараз, напрыклад, у нас ёсць Chrono Cross, так, і My Friendly Neighborhood, так, але насамрэч яшчэ рыхтуюцца 3-4 гульні толькі на наступным тыдні. То бок 3-4 гульні ў гэты спіс дадасца. Такія там не чаканыя. Мікету Мелказёрова, але у яго ж няма гэтага самага гульнявога контенту. Якая розніца, ўсё адно даецца магчымасць захаваць гульню. Ну, гульню так і заўсёды можна сваю захаваць, просто не забывайце за яе галасаваць, ну, тыпу, закідваць на яе бадасікі. Давайте усе паспытаем шыі. Карацей, для тых, хто у запісах гэта будзе глядзець, просто мегапазерскі спытаў у Google шыішкі пра, ну, якіх беларускіх стрымераў паглядзець, і параіў паглядзець Ватафаку, мяне і Відзік, і YouTube. Вось. Тут трэба, каб адно і тое ж пытанне было. Давайте просто, ну, тыпу, сфармаваць, як фармуецца. Я толькі не ў Google шыі буду здаваць, а ў чата GPT буду даць. Мне вот чисто по приколдесу, вось, я зараз. З тых, каго я мне даў,
Увогуле, я не ведаю ніводнага. А, не, пачакайце-ка. Community Epics, Reddit Insights. Тут ёсць у спісе Руді, Багема і Дівія. Вось, напрыклад. А, таму што я пытанне задаў не тыпу проста беларускіх стрымераў, але не беларускамоўных. Так. Добра. Мне Руді рэкамендуе ChatGPT, так? І спіс тых, каго я не ведаю увогуле. Хаця ён мог прыдумаць іх проста. То бок Руді ён раіць, так? Узгадванне ў кам'юніці гэта Руді, Артур Дівія і Багема. І далей просто ёсць спіс, малыя беларускія стрымеры, якія, ну, я вам закіну зараз спіс. Я не ведаю, хто гэтыя людзі. Я прям як ChatGPT мне закінуў. Я не ведаю ніводнага. Не, ну, як бы хрен з ім, просто ChatGPT-то глядзіць не тых, хто актуальна зараз стрыміць, а тых, каго ўзгадваюць. Я не ведаю, як я закінуў у чатку, у мяне ўвогуле гэты нікі абсалютна ніводна адзін з іх невядома мне. Хто гэтыя людзі? І ён сцвярджае, што гэта не існуе, магчыма. Хутчэй за ўсё не існуе, так. Ну, LLM-кі на гэтым спецыялізуюцца на тым, каб прыдумваць. Гэта іх асноўная праца. Яны толькі так і працуюць. Калі што, LLM-кі ўсё прыдумваюць, чат. Яны абсалютна ўсё прыдумаюць. Калі гэта супадае з тым, што... О, блин. Так, а як мне... Блин, мне там заб'е зараз. Калі гэта супадае просто з тым, што вы уяўляеце сабе, як яно павінна працаваць, то вам просто пашчасціла. Это статыстычная ўдача. Так. Балюча, блин. Дайте мне крышталікі. Пайшоў наступны ўзровень. Усё, тут толькі чэрапы. Мой чат просто шукаў па твічы. Угу. Ну, мне па твічы мне нейкую лухту карацей выдала спачатку. Потым я удакладніў, што я шукаю беларускамоўных. Канкрэтна. Беларускамяўных. І вось выдала спіс у трох, і... Ну, гэта ChatGPT, канкрэтна. Варварскі ахоўнік крыпты. Што за лухта? Это як называется. Так, ідзе моя зброя? Пум, пум. А, ну яна амаль ледзь ламаецца, мне насамрэч нармальна вытрымаю. Нарэшце, каменьчыкі знайшоў, вы паглядзіце. Зажывем. Ой, блин, пачалося. Зараз я набяруся маны. Так. Я, як ви бачите, суперстратегія. Бля, нормально он так лупить мне. Улыч. На. Запавольванне. На, маланка. А чому так мало?
Ёсць, нарэшце. Спіс чекнуть. Так. Багема, Лепус. А гэта хто на гэта самае? Нагенераваў канкрэтна вось гэты спіс? Таму што ён літаральна прям узяты з Твіча. GPT, усё, я до конца дачытаў толькі. Ну, цудоўна. Гэта падобна на праўду. Unraven, мне падаецца, нагалюцынаваны знік на Unravenса. А давайте по приколдесу. Просто я ж не правяраў гэтыя нікі. Так. Twitch. Той же Unraven, вось гэта. Unraven. Існуе такі. Але ён штосьці Genu fan de mode. Jeu vidéo. Вы зразумелі. Вось такія Unraven там ёсць. Рознае смецце тут пазбіраю з яго. Вось рштунак, які на ім быў. Што-небудзь з гэтага карыснае мне ёсць? Я магу гэта апрануць? Так, гэта трывалы абудачак. Старажытныя... О, вось гэта. А я магу гэта апрануць, не? Гэта не магу. Ну добра, тады я просто пазбіраў тут, але гэта абсалютна для VR уся зброя. Не, па выглядзе не. І, ну, калі не ведаю, я не магу сказаць, таму што па сутнасці ён не стрыміў невядома колькі. Тут і падказваецца, час часу просто піша, калі апошні раз быў онлайн. Ну, апошні стрым, але гэты чел, падаецца, не быў ужо хрен ведае. У яго там тикток ёсць нейкі. Не, гэта не ён. 100% не я. Хаця я не памятаю, як той выглядае ў Варламова-то. Я Варламова не глядзеў уже, можа, гадоў 5. Так, у мяне кот нешта ў ракавіну залез. Зараз буду. Так. А вось і мой спіс. Twitch Metrics. Що гэта за сайт увогуле? Ага, бачили 2 гады назад, 2 гады назад. Год назад, ну я зразумеў, карацей, там сярэдняя колькасць гледачоў 0. Зразумеў. А чаму нас там няма? Ніводнага няма. Як гэтая штука Twitch Metrics працуе? Мы ўсё яшчэ займаемся, мы даследуем тое, наколькі чат GPT і ўвогуле LLM-кі рэкламуюць беларускіх стрымераў. Я не існую. Ага, і ведаеце, як мем, карацей, з хлопцам, які такі просто жест паказвае і знікае ў прасторы. Мелкія, ачапіцься. Пролетели яны тут. О, там цікаво. Так я туди трапити не можу. У гробниці нейкий залез. Смердить.
На Knights of the Old Republic 2 Lord Сіткал проявляється 1000. Ну яшчэ одна арганізацыйная штука, про якую я забыўся нагадаць. Я прыкідваў пераацэньваць гэтыя самыя донаты на кофе у канвертацыі пры галасаванні за гульні, і там змяніліся зараз кошты. Кошты змяніліся даволі моцна, таму што я іх не пераглядаў уже даволі даўно. Зараз спалю гэтых зомбі. Зараз на кофе, калі вы галасуеце за гульні, колькасць дайсаў падвысілася і вельмі моцна. Зараз яна стала 2500 за $1 альбо еўра. Ну, яно не магу я там нейкія тонкія нюансы курсу удакладняць, на жаль. Вось. Так, кошты змяніліся. Гэта з разлікам, што калі раней было уведзена гэта, тады гульні перамагалі за 30 000, і тады 1 до 1, 1000 до 1 было нормально. Зараз у нас сярэдняя, скажем так, пераможца гэта 50-60 000. Вось, таму гэта трохі зараз з разлікам на потым зроблена, што каб не так часто пераглядаць. Вось, таму што яно састрывае па крысе. Инфляция, чат. Я обесценил ваш час? Не, ваш час не обесценены. Просто, глядите, разлік быў такі, што калі чалавек можа для мяне набыць гульню, ну, у сэнсе на пятнічны стрым, так, то ён мае поўную рацыю ўзяць і замовіць мне штосьці, так, ну, тыпу, потому што гэта, па сутнасці, эканоміць мае грошы вельмі моцна. Вось. І таму яно і пераглядзеўся час гэта, ну, пераглядзеў кошт. Так. Ваш час не обесценивался, просто вы такие малайчинки, что вы уже... глядите, чем больше становится людей, то тем больше... так, треба нечто придумать за этими зомби. Чем больше становится людей, тем больше пунктов у системе и... блин. Ай-яй-яй. А чему яго не б'е? Мяне б'е, яго не б'е. Чому релік конец? Зараз ён ожыве зноў, так? Я не заб'ю яго. Ён паспее, здаецца. Там крышталікі недалёка, можа, засталіся дзе якія. Во, бліжэйшы крышталік. Ё-моё, тут зомбі яшчэ недабіты ёсць. Гэта не тое, каб здзіўляе. Мне ж і на мае пытанні часта адказваюць так, нібыта на ягоным календары яшчэ 2024, то бок калі вучыўся на тым моманце і захраз. Яны так, але зараз вялікая колькасць шыішак можа, ну, LLM-ак яны могуць гугліць у інтэрнэце, і яны так і робяць. Вось. І вось результаты спіс, які я даў, ён насамрэч тыпу нагуглены, ён шукаў у інтэрнэце результаты. Вось, яны могуць выдаваць актуальную інфармацыю, просто яны час ад часу гэтага не робяць. То бок табе патрэбна у ідэале просто прямо у запыце сказаць, калі ласка, пашукаю ў інтэрнэце. Скажы мне там, адкажы мне на маё пытанне. Так. Так, мінус гэта яшчэ. Мне на шчыт не хапае. Блин, мимо. Давай. Оп, фаербольчиком. Блин, я пошел читать чат, и мне настреляли. Есть. Цяпер умоўны час прагляду соотносится з меншай колькасцю даляраў. Гэта праўда. Але і колькасць гледачоў расце, і ўсё менш магчымасці, ну, тыпу, расце колькасць гледачоў, расце колькасць пунктаў у сістэме. Пакуль я не ведаю, ну, гэта праклятая праблема гэтай сістэмы, але яна ўсё больш і больш будзе схіляцца ў бок таго, што ў адзінку будзе складаней і складаней прасоўваць. Вось, магчыма, усё яшчэ у адзінку можна прасунуць штукі.
Вось, але чым далей будзе, тым прасцей будзе прасоўваць у кампаніі з кімсьці. Ну прям відавочная розніца будзе. Зараз давайте яшчэ фаербол гэты дачакаемся. Усё слушна, але інфільтрацыю б гэтай інфляцыі. Ну, тут як бы кажу, гэта праклятая праблема, як увогуле яна рабілася з самага пачатку, заўсёды была праклятая праблема. Cursed Problem гэта у дызайне штука, якая прям у самай сарцавіне задумкі ёсць, ад якой немагчыма пазбавіцца. То бок усе рашэнні, чаму яна праклятая, таму што спрабаванне, любыя спробы вырашыць яе прыводзіць да негатыўных рэзультатаў. То бок праблема застаецца, калі ты спрабуеш яе вырашыць, і яна пагаршаецца сітуацыя. У выніку яе прыходзіцца захоўваць. Палка фаерболаў. А чмурэ якая штука. Оп. Можна вось так зрабіць? Во, вось так яна няхай будзе. І вось так. Цудоўна мне будзе палачка з фаерболамі. Так, на Knights of the Old Republic 2 The Sith Lords адправляецца яшчэ 500. Дзякуй вялікі. Его чалавека час для вымярэння працаёмкасці, а ў рэлефа чалавека час вымярае глядача ёмкасць стрыму. Яно так і ёсць. Дайсы ідэальная штука для таго, каб па сутнасці, ну, я ўжо расказваў гэтую задумку і адкуль як бы ногі растуць. Так, мне падаецца, маланка яшчэ ляснуць прыйдзецца. Ёсць. Адкуль ногі растуць? У сэнсе таго, што дайсы гэта па сутнасці паказнік таго, як актыўна чалавек мяне глядзіць, так? Вось, і ведаеце, ёсць проста праблема. У звычайным галасаванні ёсць трошкі праблемка. Звычайна, вось па тыпу проста з роўнай вагай, скажем так, галасавання. З-за таго, што можа быць шмат людзей, якія і насамрэч тут толькі што заявіліся. Ну, тыпу, гэта не праблема, тыпу, для новенькіх, весела, але чалавек заявіўся, і можа не прыйсці потым на стрым, на які ён нагаласаваў, так? І ўсё, і як бы проста па сутнасці атрымліваецца, проста флешмобам накідалі, і яно як бы застаецца. Хацелася б неяк падтрымліваць людзей, якія застаюцца надоўга, так? І дайсы, насамрэч, такое вымярэнне паказнік таго, што чалавек рэальна мяне глядзіць. Ну, яму цікава паглядзець штосьці ад мяне. Ось, і таму яно такі прям удалы кампраміс паміж гэтым усім. Так, тут яшчэ крышталіка гэтага хопіць. Вось, і атрымліваецца, што з-за таго, што нельга сказаць, што па тыпу вось гэты глядач больш важны за іншага. Ну і так, напрыклад, новенькіх, калі шмат набягае, нават флешмобам могуць людзі накідаць, нават калі іх мала пунктаў, яны могуць усё роўна нешта гэткае зрабіць. Так, давайте зараз палачкай. Оп, фаерболам скарысталіся. Гэта ўсё яшчэ працуе, проста што гэта не настолькі застаецца выключна, тыпу, пажадалі, закінулі проста таму, што маглі, і ўсё, і на гэтым як бы і засталося там абы-дзе. Ось, даволі неблагае збалансаванае вымярэнне. З мінусаў, што гэтае самае, ну, разлік на тое, што сістэма больш балансуецца, калі чым больш людзей, так? Калі шмат людзей рэальна, то тым больш жадання, замест таго, каб спрабаваць прасунуць, ты можаш прасоўваць сваю гульню без праблем. Просто гэта доўга і складана. Вось, калі, напрыклад, скажем, у нас было бы 1000 чалавек, так, на стрыме. Ну, я разумею, я кажу на такі выпадак, прям які вельмі далёка нейкай будучыні. Але, скажем, есть 1000 чалавек на стрыме, і гэта 1000 чалавек карысней аб'ядноўвацца там 10-20 чалавек, 30 чалавек. То бок, ну, чым большая групоўка, тым людзям, якім падабаюцца пэўныя рэчы, тым больш яны могуць прасоўваць, і гэта могуць быць даволі хутка накіданыя даволі вялікія колькасці. Вось. І ў той жа момант, я разумею, у ўсіх ёсць магчымасць глядзець рэгулярна, за гэтага і ёсць як бы кофе, напрыклад. Гэта і мяне падтрымлівае, і дазваляе мне набываць гэтыя гульні, якія гуляюцца на стрымах. То бок, яно ідэальна кампрамісна. Так, а гэта што значыць? Тыпу, не аступіся, і будзе нармальна. Зразумеў. А тут?
падтрымліваць і не ламаць лічыльнік стрыкаў. За лічыльнікі стрыкаў выбачаюся. Прям так, рубіновы ключ патрэбны. За лічыльнікі стрыкаў выбачаюся, але ну час ад часу такое можа здарацца. Асабліва калі час ад часу хочацца пастрыміць, ведаеце, за межамі свайго раскладу хочацца пастрыміць трошкі больш. Вось, але ёсць такая штука, што ў такім выпадку прыходзіцца прытрымлівацца свайго раскладу абавязкова, каб людзям стрыкі не ламаць. Іх будуць называць мафіяй. Яна, як бы, я ўжо казаў, гэта тыпу, гэта частка дызайна. Ну, гэта разлічана на тое, што людзі будуць аб'ядноўвацца. Проста што на ранніх этапах галасавання пры невялікай колькасці людзей гэта не настолькі прынцыпова. Ну, то бок вам не абавязкова, зусім не абавязкова. Магічы колькі гулень уже прасунуў у адзінку абсалютна, ён працягвае прасоўваць тое, што яму падабаецца. І гэта будзе працаваць нават пры супервялікай колькасці, то бок раней ці пазней пераможа, проста гэта будзе складаней. Трэба знаходзіць сабе такіх жа варыятаў у каманду. Ось. Але гэта сам, ну, настойлівых варыятаў, скажем так. І можна прасунуць што заўгодна. І потом будзеш гуляць у рэволт. Слухайце, калі рэальна... Ой, блин, о, бушкна. Калі рэальна вялікая колькасць будзе за рэволт, то ты пачаму не? Гэта ж, ну, справядліва. Давай, мана, яшчэ краху. Оп, спалілі. Кожную гульню магільшчыка складана забыць. Ну, значыць, цудоўны выбар. Ну, цудоўны выбар. У нас є што абмеркаваць. Гэта круто. Хапае шмат крутых гульняў. Дарэчы, я ўжо гэта казаў, але наступная гульню, якую ён прасоўвае, даволі крутая. Прям крутая і вельмі моцна забытая. Зараз. Штосьці там кібермансія. Карацей, там, па сутнасці, як задумка, яна гучыць значна круцей, чым як яна рэалізавана, але і рэалізавана яна няблага. Глядзіце, вы, па сутнасці, у сусвеце будучыні рэлігійнай кібернетыкі. Гэта вельмі Warhammer 40 000 нагадвае сусвет, у якім вы за групу тых самых святароў, кіберсвятароў у рэлігійным такім гатычным стылі вы змагаецеся з дэманамі. Разумееце, так? І гэта будучыня, у якой, па сутнасці, тэхналогіі сталі рэлігіяй таксама. То бок вельмі нагадвае Warhammer 40 000 момантамі. Гэтыя же людзі, вось каманда, якая зрабіла Divine Кібермансія, вось так называецца, узгадаў. Гэтая же каманда французаў, яна потым рабіла гульні па Warhammer 40 000. Deathwing і Некрамунду, якая нядаўняя, Hired Gun, гэта тая ж самая студыя. Вось, то бок гэта людзі, якія літаральна яны свой Warhammer сабе зрабілі. Вось, і потым сталі ў выніку рабіць, атрымалі ліцэнзіі робіць гульні па гэтых самых, па... Як жа ж ён? Па Warhammer у выніку. Вось такія вось малайчынкі. За 450, карацей, глядзіце, 450 дайсаў даецца за стрык 5 і больш. То бок, калі ваш стрык просто до 5 дабіраецца, ўжо ўсё, вы ўжо на максімуме. Там ніякіх супер-пупер бонусаў няма. І яно так уж даўно, то бок яно заўсёды так было. То бок, это кароткія даволі штукі. Адзінае, што лічбачка сама па сабе крутая. Тым больш, што і можна зараз хваліцца, раней нельга было. А чаму ты... Ну, памры. Так, а мне атрымаецца адразу двух запаліць, ці не? Гуля не дазволяць, не. Можа быць, хаця бы досвід. Ну, колькі мне там можаш яшчэ пакутваць? Яшчэ 500 досвіда, прыкладна. Все, новое место, где можно карыстацца заклёнамі актыўна.
А так, стрики и бонусы за стрики існували уже давно-давно. Так, почекайте-ка. Я отчуваю подманку. Так, почекайте-ка. А я могу? Почекайте-ка. У меня есть отчувание. До меня наближается кот. Кот пришел. Кот тыркает микрофон и мне урод у нос. О, блин, книжка провалилась. Ладно. Кот уперся у меня. Тортик? Нормально. Там подстава трошки. А, глядите, там докладно є секреточка. Ну ось тут ось. Я докладно там схована. А у меня есть некий телепорт же? Альбо нема? О, давайте хуткость скористаємо. Не отрималося. Так. Где там маланка? Есть, разобрались с гэтыми. Есть подъем наверх. Есть проход унизе. Ага, ну ось карацей подтягивание спрацавала и можно скрасти. Все равно. А, блин, здань. Реально, ну я кажу, тут магія ёсць з-за таго, як пабудаваны пазлікі для магіі. Реально ёсць адчуванне, што ты прыдумаў нейкую хітрык нейкі круты. Мне падабаецца сістэма магіі і ўвогуле як пабудавана, ну, калдасы гэта. За строк стрымоў даюць 350. Выходзіце, выгадней зрабіць трэці і пяты бонус і прапускаць адзін стрым, абнуляцца. Не-не-не, ты не зразумеў. Табе даюць кожны стрым по 450. Разумееш? То бок у цябе, напрыклад, потым за кожны пяты, то бок у цябе не разова даюць, а кожны раз, калі ты набіваеш пяты стрик, кожны раз, калі ты глядзіш, ты атрымліваеш 450. То бок мае сэнс трымаць стрик по 5 і вышэй, абнуляцца абсолютно не мае сэнсу. Ну, гэта прапушчаны стрик, гэта даволі нармальная такая колькасць дайсаў прапушчаных. Ну, як? 10 колькі там атрымаецца? 10 500-600 пра згубленых за, типу, 5 стрымоў. За трэці, па ідэі, павінны даваць кожны раз, то бок у вас атрымліваецца. Зараз я зайду ў гэтую штуку. Так. Ну, у гэтай штуцы нармальна не піша. Карацей, глядзіце. Кожны стрым, калі вы глядзіце один раз, у вас бонус там невялічкі. Ну, один, ніякага бонуса няма. Просто за факт таго, што вы паглядзелі 5 хвілін, то бок 10. Ну просто типу за то, што вы былі на стрыме, вам нічога не даецца. За 2 уже даецца, за 3 даецца, за 4 даецца. І гэтая колькасць расце з кожным разам. На пяцёрцы яно, на 5 стрыке яно спыняецца на 450 пунктах. І ўсё. І типу, калі у вас будзе, вы пяты стрым паглядзелі, вам будзе давацца 450 пунктаў, за шосты стрым 450 і гэтак далей. То бок там прагрэсіўна кожны стрым набіваецца, акрамя першага, по-моему. То бок першы стрым паглядзеў, ты нічога не атрымаеш. Ну, типу, адзінка нічога не дае. Яно не даецца разова, яно даецца кожны стрым. Так, я толькі што зайшоў на выпадковы канал, там трэці стрым, бонус 350. Так. Не-не-не, за кожны пяты, пасля пятага за кожны стрым даюць. Вам даюць павялічваючуся колькасць дайсаў за любы стрым прагледжаны. Акрамя, калі вы не глядзелі чалавек, у вас пачатак стрыка, першы стрым. Гэта адзінае што. Вось, за кожны даюць. Гэта прагрэсіўна проста растучая колькасць гэтых самых пунктаў. Абнуленне не мае сэнсу.
За што даюць дакладна, гэта за калі вы першы раз падпісаліся на чалавека за фоллоу. Ну то бок калі вы толькі прыйшлі на канал, даюць нармальна так, калі вы толькі паглядзелі ў першы раз і падпісаліся прыйшлі на чалавека, даюць адразу там вам амаль там нешта 500 пунктаў у вас ёсць, то бок на новым стрімеры, да якога вы толькі прыйшлі, адразу 500 вы атрымліваеце просто за гэта. Але гэта працуе аднаразова і ўсё, і больш ніколі не працуе, неважна колькі вы будзеце перападпісвацца пазней, нема ніякай сістэмы больш. Не-не-не, не кратна, не-не-не, яно не працуе на кратна, яно даю кожны стрым вам. Павінна даваць кожны стрым. Я так прапісана ў правілах Твіча. Ну, тыпу, тое, што вы там кароткая падказка ёсць старонка яшчэ, якая падрабязна гэта расказвае, і яна не змянялася ўжо, тыпу, гадоў 5, яна аднолькава ўсё. Ну і вось, мы з іншага боку прыйшлі, мы маглі бы зноў гэтую кніжку скінуць. Так, трэба звальваць адсюль. Пачакайся-ка, мана. Что такое вось гэта за заклён? Так, Channel Live. Вось гэта цікава. Можна генераваць са свайго здароўя, можна генераваць сабе ману. Вось гэта карысна. Карысны заклёнчык. Круты, мне падабаецца. Ай-яй-яй. Слухайте, я гэтым закраном буду дакладна зараз актыўна карыстацца. Блин, не халера яна канвертацыя поўная. Што за лухта? Там канвертацыя просто шалёна нейкая. Она мяне заб'е ўвогуле так? Вось глядзім. Это ж жарт просто. З нашага боку рэгенерацыя у нас памацней, чым рэгенерацыя маны. Трошкі ў 2 разы, мне падаецца. Чаму я лічу клятой лічбачкі нават абед? Хто цябе прымушае? Не лічы лічбачкі. Спыніся. Адпачывай. Карацей, не, я думаў, гэта круты заклён, але ён настолькі канверсія не аб чым, што гэта жарт. Я не буду гэтым карыстацца. Там просто літаральна ўсё здароўе для таго, каб атрымаць сабе там 5% маны. Навошта гэта тады? Каму яно патрэбна? Вітаю, ВРВ Геймінг. Вітаночки. Так, гэта зноў пляцоўка, на якой я упаду, так? Нешта я не жадаю туды совацца. Так, давайте збегаем да крышталікаў маны, таму што я сабе зараз здароўе прасадзіў, усё ману ўсё прасадзіў толькі для таго, каб праверыць, як гэты заклён працуе. Заклён-то лухта поўная. Падманшчыкі яны. Так. Захавацца. Мне падаецца, гэта тое, куды мне патрэбна. Нешта мне падказвае. Альбо не. Грабніца. Шкляночка. Лухтанейка ўсё. Крышталік. Ну так. Так, таральна я тут праходзіў толькі што. Ну-ка, тады давайте сюды сходзім. А чаму дарога назад ідзе? Бля, мимо фаерболом трапіў. Эх. Мана. Давай, иди за мною. Я покажу тебе. I will show you the world. Алера. Давайте просто дочекаемся, пока мана на фаербол наберется. Уже вся мана высадилась.
Чим далей, реально, тим складаней гуляць за мага, тому што просто мана бясконца пачынае скончвацца. Прям... Адзінае, што вы будзеце ад мяне бліжэйшым часам чуць, мана скончылася. Ну, реально, нават адзін крышталік поўнасцю вяртае толькі невялічкі кавалак. Нечаканыя флешбекі з Аладдіну, так. Заўсёды Аладдін заўсёды з намі. Дарэчы, Аладдін на Сеге крутая гульня. Прям крутая гульня. Я, конечно, ўжо я памятаю з дзяцінства, але мне падаецца, яна і зараз нават будзе крутой. Ну? Мана. Кот истерикует на фоне. Блин, я не заўважу нешта там. Зомби. На табе. Пум. Трагедия у кота. Так. Я вось нават не упэўнены. Што, з гэтага правільны праход? Ладно, давайте тую гробніцу зайдем. Дупа, не думаеш, не вытрымае? Я памятаю, што яна была складаная, але мне падаецца, я дам рады. Мне тады гэты чарвяк Джим складаней падаваўся. А мы чарвяка Джима прайшлі. Ну, хоць і, канешне, з гэтым самым. З чытамі. Але нормально. Ну, нічога такога, там толькі была... супраць маланак, так. Абарона ад шоку. 208 броні, а зараз у нас бягучая колькі дае? О, блин, яна амаль развалілася. Давайте новую гэтую апранем. Бо літаральна амаль развалілася папярэдняя. Нам ремонтаваць і ремонтаваць усё. Там просто, блин, у Аладдіна там і бойкі, і палёты на дыване гэтым лётаючым. Ага, можна было бы паскарэннем просто скарыстацца, спакойна прабегчы сабе. Каб зад нам не прышчаміла. Слухайте, я там одну штуку тады пропусціў, зараз я разумею. У меня там лесвіца адна ў пачатку была, на якую я не пайшоў, і я забыўся пра яе. А там могло быць нешта цікавае. Так, этого спалили. Это так само спалили. Так, ці 14:00 по Мінску. Так, ўсё добра. Ўсё добра. Я просто з разгаласавання паглядзеў і пераканацца. Ахоўнік душ. Нейкі надпіс. Мы тут боссаў нейкіх мелкіх пакрыху валім. Я так разумею, крыпце гэтай. Мимо. Ёсць. Гэтага ахоўніка душ мы трошки паатрымаем там, няхай пабудзе. Просто, зноў жа, нейкія боссы, на іх зручна карыстацца шкляначкамі, без шклянчык іх перамагаць просто балюча. Я могу просто пробегчы? Я ж могу пераскокваць. Так, забыўся. 100% зараз тут бойка будзе. Адчуваю просто. Не? У сэнсе не. Вось і ён.
Ах ты ж, ё-моё, вы бачили? Нахрен гэта? Идем назад. Не пойду я туды. Просто ён літаральна маланкай карыстаецца і ўсё, і кабзда мне адразу. Во, кніжачку яшчэ знайшлі. Абарона ад шоку, мне гэта спатрэбіцца. Блин. Маны нема. А мне гэтая кніжачка ад шоку спатрэбіцца. Можа, трэба закрону зараз спецыяльна пад яго перабраць. Паставіць зручна. Так, з ім фаербол будзе незручным. Абарона, вось так. Маланкі і ўсё па сутнасці. Можна яшчэ запаволіць яго тэарэтычна узяць. Адштурхнуць, пераключыцца. Ось она, абарона шоку гэтая. Чат, давайте зараз гэта самае крутанем рулетку. Бо зараз будзе бойка. Прям я буду душніцца об гэтага чэла. Бо нейкі занадта моцны. Не падабаецца. Эй, спиннер. Эй, спиннер. Зараз я вам уже типу переключив. А, ось воно ловить зараз. Цудоўна. Бяру, йду в наш спіс голосування. Забираю яго. Оп. Забрав. Додаю. Не тое. Ось, додав наш спіс голосування. Прибираю каапи з яго. Путенька. Еліас ходить. Так. До речі, перенес пункти на Don't Start Together з Black Mesa і що там було ще. Ось, з Римволда Каапа. Але там яны яшчэ, падаецца, ўсё яшчэ засталіся ў спісе, таму што не адзін галасаваў. Так. Падаецца... Не, дзесьці было яшчэ, так? Вось он, Римволд Каап мод. І гэта ўсё. Добра. Абіраем сабе знешні выгляд нейкі. Прыгожанькі. Давайте вось гэтага ніколі не карысталі. Вось так. Поехали. Крутим. Для тех, хто не ведае, мы вызначаем, во што мы будзем гуляць у панядзелак. Мы зараз ідзе марафон па галасаванню, а гэта значыць, што гульні, якія выбірайце, і яно... О, Half-Life Diffusion. Будзе у нас працяг мода на Half-Life, ачмурэльны мод, дарэчы, прям круты-круты. Ён будзе у нас у панядзелак, мы будзем працягваць яго далей праходзіць. Там прям свой сюжэт, свая прям абсалютна іншая гульня пра чалавека у будучыні, там пра распрацоўкі сакрэтных лабараторый, разборкі карпорацыі, вось такое. Вось, гэта будзе ў панядзелак у нас. Давайте-ка я яе адзначу як пераможцу. Сваё святло. Ну, святло, я думаю, што гэта хутчэй пасля таго, як у Half-Life 1 проста яго завязлі, таму што арыгінальна ў яго не было дынамічнага святла, а потым яго дадалі, ну, рухавік Source стары. І мне падаецца, гэта на базе яго зроблена. Альбо яны нейкія такія цуды выкарыстоўваюць проста пра шэйдерныя, што я проста уявіць сабе не магу. Так. Пу-пу-пу-пум. Дадаю. У нас будзе Half-Life Diffusion, і зараз мы яшчэ і вызначым, якая гульня у нас адправіцца вылеціць са спіса. Так, я закрыў Half-Life Diffusion. Так, зараз тады тут сабе знайду. Вось он, Half-Life Diffusion перамог з 8500. Оп. Оп. Так, сёння у нас трэцяя. Цудоўна. Ёсць, і наверх зараз я яшчэ дадам нам гульню, якая у нас вылятае.
Ідзем у спіс. Запускаю триггер. І гульня на вылет у нас зараз гэта Chrono Cross 6150. Пункты з яе былі пераразмеркаваныя. Размеркаваліся яны на іншыя гульні. За яе галасавалі вельмі даўно, амаль на самым пачатку стрымоў, увогуле, усіх стрымоў. І вось яна зараз размеркаваліся пункты па іншых гульнях, за якія мы яшчэ галасавалі тады 2 гады назад, якія ёсць у спісе. А такіх даволі шмат, дарэчы. У нас ёсць, так, вы бачыце, па 430 на кожную з такіх гульні адправілася, і там нават да халеры іх больш за, колькі, нават складана палічыць, штук 15 можа. Цудоўненька. Калі вы жадаеце захаваць Chrono Cross яшчэ ў спісе, то у вас ёсць на гэта магчымасць, вы можете прагаласаваць і вярнуць у спіс, і вам патрэбна як мінімум 3 галасы і перамагчы тых, хто будзе казаць, каб прыбраць яе са спісу. Так што гэта бойка галасавання. Вось, за гэтую гульню не галасавалі больш, чым за паўгады. Я нават скажу, што за яе не галасавалі больш за... Колькі апошні раз мы ведаем, нам вядомы час, калі за яе галасавалі. Ну-ка. Галасавалі 459 дзён таму, і гэта тады, калі мы яшчэ насамрэч больш павінна быць, таму што абнавіўся тады бот. 459 дзён таму абнавіўся бот. Я лічу, што латарэя была б весялей, не так шмат такіх выпадкаў было б. Латарэя ў сэнсе? Вітаю, Сада Токар. Про якую конкретно лотерею ты кажеш? Так, оборона, але гэта кароткая оборона, она ненадолго. Так. Так, у нас маланочка я трошки подбиваю. Зараз я ману собі верну. Оп. Побачаюся. Блін, чат, я вам не переключив. Якби, вось праблема таго, што ў мяне, каб вы разумелі, я прад прагляд стрыма бачу там жа, дзе і чат, каб вы разумелі. З-за таго, што яно ў мяне не на бачным месцы, вось такая вось хрень можа адбывацца. Так. Калі на гульні не апазнаныя балы, то не размазаць, а выпадковай гульні ўсе балы закінуць. Ну глядзі, менавіта толькі для твічат. Разумею, на Lucky Tower Ultimate отправляется 1000. Разумею, але я пакінуў пакуль так. Блин, давайте ману отсюда заберу. Згодны, але з іншага боку гэта трошки нагнятае. Глядзіце, калі у твічата будзе скончвацца колькасць пунктаў, так, крысе, яна ўсё бліжэй і бліжэй. Так, давайте, опа. І зараз я сам маланкай буду яго лупіць. Хто раней маланкай пераб'е, я ці ён? Это, магчыма, будзе вельмі простая бойка насамрэч. Ай-яй-яй, мана. Зараз стягуємо ману з гэтага ўсяго. А чаго ён там стаіць? Тупіць. Смешная бойка атрымліваецца. А што? Чаму так раптоўна мяне ляснуў просто? Бзда. Вось, карацей, калі скончваецца, чым менш будзе гулень на вось старых, на твічаце, то тым больш яно будзе набліжацца да моманта, калі раптоўненька нейкай гульні заляціць прям гіганцкая колькасць пунктаў.
Таму нагнетацыя яно будзе пакрыху кавалкамі адчапляцца. І гэта файна, мне падаецца. Так. А! Так, блокировка, блокировка, ай! Давай, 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 давай. Ай! Ён просто час часу телепортуецца і імгненна пачынае лупіць маланкай. Я зразумеў, у чым праблема і як ён так мяне забівае. Так, давайте-ка. Я могу фаерболом яго ляснуць? Я просто жадаю неяк зачызіць яго зараз. Ось так. Где там фаерболы наши? Ось тут давайте. Где моя маланка? Не маланка, фаербол. Фаербол довольно моцная штука. Прицелилися. Так, ви бачите, чат не читаю. Ай-яй-яй. Блін. Капзда. Жорсткі які. Так. Щоб такого яшчэ ляснуць яму. Давайте яшчэ спаглянем наши заклёны. То, што ўвогуле. А, вось, паказаць усе заклёны. Добра. Фаерболы, форсфілд, хейст. Запаволіць можа яго, хаця гэта не вельмі дапамагае. Просто ў ідэале, я думаю, насамрэч, можа быць, трэба не маланкай. Блін, з маланкай, конечно, ёсць свае плюсы. Ён тэлепартуецца тады. Давайте тады паспрабуем... Я рэальна, я зараз паспрабую фаербол. Праз фаербол яго разнесці. Можа быць, атрымаецца. Захаваюся, каб наступны раз не перадолеваць. Так. Заклёнчики, заклёнчики моя. Мана, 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 мана. Чапіся. 3 фаербола ў яго ўсяго-то патрэбна было закінуць. І я яго забіў. Вось і ўся бойка. Лёгка, з першага разу. Так, давайте-ка тады вернем сабе маланачку. Фаербол цудоўна. Шчыт гэты кіну вось сюды, няхай там будзе. Па-па-пам. Дзе моя маланка? Вось, маланка ўсё яшчэ актуальна супраць слабых ворагаў. Так, рознага з яго паднімаем. Паднялі. Падняў. Не падняў. Не, ўсё нормально. Так, і прадметікі новыя. Шо гэта? Палка з маланкамі. Палка-маланка, зразумеў. Давайте... Вось так будзе. Не, вось так будзе. Так, плутаніна нейкая пачалася. Так, во, вось так, і ў альтэрнатыўную руку ўсё яшчэ палку-капалку. А гэта... Просто трывалая, так? Ну так, мне лепей зараз. Угу, і шлем 125. А колькі? А що мені там прануто? Тое ж саме, тільки трошки горш. Добре. І шалом новий. Ну ви поглядіться. Заживем зараз. А книги з нейкай заклянув, з яго не випало, ні?
Просто было бы лагічна, ну, маг, усе, гэта ўсё. Не бачу. I cannot believe Hecuba's audacity. After your heroic efforts at battling the undead in the Tomb of Valor, she sent the ogres far afield from their realm to kidnap the great wizard Horvath. You need to go immediately to Grok Torlad. Rescue Horvath. Without him, the fate of our fair land lies in Hecuba's ruthless grasp. Добра, гэтая Хекуба адправіла ограў, каб злавіць нейкага чарадзея, якога я не памятаю, што за ён. Мы адпраўляемся, каб выратаваць яго. Нам коротенька патлумачылі расклад бягучы. А, 47, а гэта у нас... Давайте-ка гэта булачак апранем. Трошки накладзена заклён на яго. О, знаёмы капітан, даўно не было. Where have you been, lad? The ogres overran the village of Bryn, and we'd have lost it to them if Horvath's powerful wizardry were not thrown into the fray at the last moment. But in the heat of it all, the beasts captured Horvath, leaving rebuilding the village our smallest concern. All Nox is now in peril if Horvath is lost. You must go where Horvath was headed, northeast to the ogre town of Grok Tor. Bring Horvath back, or we are doomed. Добра, выратаваць Хорвата. Я нават імя амаль запомніў. Так. Дзе там моя мапа? Выратаваць чарадзея, каб выратаваць усіх. Шо, першы раз? Ментар? А, гэта ментар. Hurry and find Horvath, lad. Вось, Immolated Improved. У меня ж там... пачакайце-ка, так, у меня ж узровень падняўся, правильно? А я ж нічога размяркоўваць, по-мойму, не магу, і так? Яно просто размеркавана, як размеркавана, я ні на гэта не ўплываю. Ну, по-мойму, так, то бок майго ўплыву няма, просто, па сутнасці, у меня выраслі лічбачкі і ўсё, і наколькі толькі магчыма. Блин, а можна вярнуцца назад пагандляваць, а? Мне гандляр патрэбны хоць які. Ну, збірайся. Опанькі, що я знайшов? Медведь. Не холера ты, медведь. 2 фаербола йому мало. Мені за 3 фаербола злосний чародей помер. Блін. Ти помреш чи ні? Абсурдная ситуация. Есть. 400 досвіда. Нормально так. Так, конечно, тут подобрали. Нормально заживем. О, яшчэ секреточка. Секреточка внутри секреточки, а? Як вам? Секреточка Сепшн. А-а-а. Усё, гэта ж апошняе, так? Пляецца ўсё. Так. Сярэднявечныя штаны. 20. А ў мяне таксама 20. Цішотанька. Таксама 20 дае абароны, і ў мяне такая ж самая. І трывалая шлем чарадзея, які ў мяне ўжо ёсць. Усё гэта толькі для досведу. Я для досведу гэта рабіў. А? Ты не збіраешься со мной размаўляць, так? А можна гандляра, калі ласка? Мне там адрамантаваць рэчы ёсць. Розная зброя. Ага. Блин, не холеры плотные пошли вороги.
У мяне месца для секеры няма, так? Альбо што, альбо мне просто ўвогуле вага. А, ну я забіты полностью. Вось для таго мне не патрэбна было бы... Давайте гэта абутак... Блин. Хацеў выкінуць абутак, не выкінуў абутак. Так, гэта не патрэбна. Не патрэбна. Вось гэта можна... А, яны важаць просто як коні. Так, яны важаць... Вага 175. А, ну зразумела, чаму я не могу яе падняць. Я ўсяго 1500 могу падымаць, а гэтая халера 170 важыць. Так, арбольчиком одним забивается. Вітаю у Брыне. До города добраўся. Ну, калі што, я тады магу выбегчы назад пры жаданні і па сутнасці скарыстацца простым з нагамі сваімі. Спецыяльна, каб прынесці ўсё ў горад і прадаць. Добра, тут нічога няма. І тут няма. І тут няма. Накладу няма. А, люди тут... Блин, тут уже напали на город. Весь город минус. Так. По сутності нема нічого. Ай-яй-яй. Shadow, вы бачите? Ніхто не збирається за мною бігче. Так, люди, не помирайте. Живите. Так, 2 живых. Але тут, по сутності, напад на город відбувається, і ми оборонимо його зараз. Так, это просто человек. А я могу поменяться местами с чем-нибудь там? Не? А як мне туди трапить? А, просто проскочить, ну логично. Кожный раз. Загадка для меня. Опа, гандляр, вы глядите. И он таки, ну нормально, в принципе, неблаго гандлюем тут. Мячи, щиты, скруточки, койфы, зноу щиты, зноу мячи. Нормально так мы зброю гэтай нагандлюем. Это секеры. А, ну гэта секера амаль нічога не каштуюць, а важыць як коні. Так. Гэты абутачак я пакінуў. Гэта мы таксама пакінем усё. Я думаю, яблоки можно продать просто усе. Потому что не патрэбныя нам. Гэты сайт кажа, што Lepus No.1 украінскі стрымер па Medieval 2 Total War. Амаль усё сыходзіцца. Амаль усё сыходзіцца. Так, ремонты. Адрамантаваць вось гэта. Адрамантаваць вось гэта. Там рэч усё варта адрамантаваць. Так, гэта амаль развалілася. Блін, зараз дорага адрамантаваў, абсолютно бессэнсоўна, не патрэбна было гэтага рабіць. Ну ладно, ўжо позна. Што зрабіць, правильно? Што-небудзь набыць у яго? А, у яго нічога няма. Цудоўна. Так. Мне, можа быць, яшчэ што-небудзь можна яму скінуць.
Ну, до речі, наконт Number One. Ми час від часу з вами стрімимо гульні, так, які, ну, прям не супер популярні на Твічі. Ось. І ми можемо бути навіть одиними у категорії. Ну, або, наприклад, там 5 чоловік, і у 4 чоловік там 2 чоловіки сидять. Ось такое. Так що ми, в принципі, уриваємося у категорію час від часу, і ми топові стрімери з вами. Короче, топовая суполка. На нейкую гульню. І такое ні раз і ні два здаралося. Ось так, рельєф Number One по Empire. Ну ось, до речі, ось просто для приколдеса, так? Empire Total War, так? Empire Total War. Та-та-та-та-там. Самий... ну Total War Warhammer. Так, не давайте категорії. Іду брауз. По категоріях шукаю Empire. Добре, Total War. А чому не шукаю? Empire Total War. Ні, що не шукаю, зламався пошук. Короче, мой пункт у тим, що коли ми і так топові сполка, гэта увогуле питання нема. Ось. Я просто думку такую, коли шукать категории текст. У меня пошук зламався, короче, на Твичі. Ось, ожив. Empire. Блин, что за хрень? Total War. Ни одного Total War знайти не можу. Ну, короче, пошук зламаны. Давайте самое тупое. League of Legends. Ён не знаходить навіть те, що я бачу на екрані. Короче, у меня пошук не працює. Короче, моя думка у тим, що коли ви зараз поглядите на умисний там Nox альбо Empire Total War, хоча за все ми топова штука. І стіпла, і гэта 100%. Куди ж без гэтага? Там у мяне кот нейкі даследаванні праводзіць на кухні. Сярод урон даляў. Мы топовая суполка по Nox. Ну, так. Ось, гэта самае, выстаўленне катэгорыі ўвогуле праблема. Ну, типу, яны прям праблема. У мяне не стаіць украінскай катэгорыі нідзе, таму што мне трошкі няёмка, я хацеў бы, каб у нас, ну, скажем так, суполка была... Калі украінцы завітаюць, я шчаслівы, але ў той жа момант мне хочацца ў першую чаргу, каб гэта была суполка для беларусаў. Вось. І за гэтага атрымліваецца, што я спецыяльна не ставлю ніякія тэгі украінскія, не ставлю мову украінскую за гэтага. Empire толькі на бліжэйшыя дні топавыя. Там далей ролик на 2600 праглядаў 3 дні назад. Не, ну, глядзі, там по-рознаму бывае. Просто сам факт. То бок мы час ад часу скочам у такое, што... Ну, зразумела, што катэгорыя можа быць не самая папулярная, так, для праглядаў. Але мы спакойненька там шороху наводзім некаторыя. Гэта псіхалагічнае даследаванне, як шмат посуду... Як шмат посуду можна паскідваць, пакуль рэльеф не вытрымае, не прыбяжыць. Я рэдка, ну, ведаеце, я просто яго звычайна прыходжу і просто здымаю. Ну, типу, просто перастаўляю куды-небудзь, он спакойна да гэта ставіцца, гэта не нейкая там трагедыя. Вось. Не супер стрэсовая. О, з рапухай можна паразмовіць. Рапуха, ты адчэпішся? Пачакайце, што? Я зламаў гульню, чат. Я зламаў гульню. Рапуха, диалог з рапухай заграз. Я не могу его снять. Давайте, загружаться. Я загрузиться не могу, чат. Я реально, я взломал гульню. Я не могу выйти из этого. Не могу користаться заклёнами. Не, ладно, заклёнами могу користаться. Упс. А вы думали, я не взломаю эту гульню, а? А вы думали, я бага не зловлю? Все можно взломать. Мне потребно только рапуха и кубики. Про цябе кажа, што нумар 19 з тых, хто... А гэта адкуль інфармацыя? Ад чаго? Нам прыйдзецца закрываць гульню, бо яна
таго. А, не, пачакайце, во, атрымалася. Як мінімум у гэтую менюшку трапілі. Загружаемся назад. Во, давайте асобнае захаванне зробім. Бо ёсць верагоднасць зламаць. Мо таму што я не ўзяў квест спачатку. А, з гэтым чалом патрэбна было паразмаўляць? Please help me, kind stranger. The ogres have set my house on fire, and my poor frog Lewis is trapped by the flames in the other room. Rescue him, and I'll forever be indebted to you. Добро. Ну тут все просто. Мы, карацей, водичку подпихиваем сюда. И она тушить. Так. Потом мы идем и водичку еще раз подпихиваем. И яна тушить. Мы подпихиваем водичку еще тут, и она тушить. Кайфово же. Так. Захаваліся. Fine, I will follow you. Just get me out of here. І ён памірае. Ён багае, калі ён памірае. Вось у чым прыкол. Калі ён у полымі наступае, то ламаецца. Хаця там нейкія стрымеры, які спецыялізуюцца на Empire TV, калі яго не ўлічваюць, то мы топаю. Ну, нюансы. Нюансы, не важна, гэта... Подумаешь, человек стримить гульню гэтую целыми днями. Шо мы там, с кем мы там спорничать будем, правильно? Дотискаем. Карацей, весь прикол дэс у тым, каб з рапухай не размаўляць да таго моманту, як дом не патушым увесь. Бо рапуха закрасае літаральна, ён пачынае размаўляць з намі, перасоўваецца трошки бліжэй і ламаецца. Ну, тыпу, ён памірае і ламаецца ўсё. Хаця гэта можа быць прикол дэс, ну, з таго, што мы гуляем зараз не зусім у Nox, калі вы не ведалі, мы ўвесь стрым насамрэч не зусім Nox гуляем. Мы гуляем у open-source-ную версію Nox, якая нармальна працуе ад розні ад арыгінала. І вось зараз она працуе. Там у кухара нічога няма. Вось зараз залічыла ўсё. How can I ever repay you for your bravery? What? What's that you say? Loads and loads of money? Well, whatever you require, please take this as a sign of my appreciation. Дзякуй Богу, ты выратаваў яго. Як магу табе адплаціць за гэта? Што ты кажаш? Шмат і шмат грошай? Ну, калі ты гэта тое, што табе патрэбна, калі ласка вазьмі гэта як узнагароду. А што ён даў нам-то? Нам 250 золота. Баночка з маной. Разбитый дом. Нормально. Так, Ганляр, ты что-нибудь продаешь корыстно? Вы поглядите, что продае. Книга шока, обороны от яду. Блин, ось я продзяўбаўся там трошки. А давайте реально да ўсе тры кнігі набудзем. Кнігі для нас гэта прям важная штука. І ўсю ману, якая ў яго ёсць. Пенчки з манай. Вось, усё. А яму прададзім, насамрэч я б прадаў посахі некаторыя. Вось гэта я прадаў бы за 1600. Пачакайце, колькі яны каштуюць? Гэта за 1650, гэта 300, фаерболы танней каштуюць. Это 150 каштуе. Ну ладно, давайте тады... Да, я не ведаю, просто гэта ж амаль... Ну не ведаю, ладно, дзіўная хрень. Я не разумею, за што там плаціць столькі. Так. А давайте гэтую продадим. Хотя не, на лечение, яна хутчэй регенерацию нам дае. Не, давайте вось так покинем. И ок, не будем перебольшивать. 1000, ён не перезараджаецца. Справа ў тым, што ён типа перезараджаючыся, просто я не разумею, што гэта значыць.
Rechargeable. Просто он слабенький, кабзда. Ну, вось гэтую. Ён ледзь-ледзь б'е. Ён перезараджаемы, што гэта значыць? Greetings, young adept. Ён же не сам перезараджаецца, яго патрэбна за грошы перезараджаць. А кошт перезарадкі такі дурны, што я выпадкова яго падрамантаваў, і ён перезарадку атрымаў. Просто ён каштуе кабзда. Я 1000 залатых просто на гэта аддаў, а я так не настолькі часта гэтым карыстаюся. Есть два типы rechargeable. Один сам по сабе з часам, іншы ад камянёў маны. Дык гэта можа быць вельмі крутая штука. Так, шок яшчэ. І абарона ад яда. Ну, просто насамрэч будуць гэты заклёны, але я не той, каб вялікі іх фанат буду. Так, конфуз. Што ты робіш? Так, заклёны. Дзе там конфуз гэта? Ось, пропустил конфьюз. Так. О, до речі, неблагая штука. Губляє контроль, карацей, ворог. Супроть боссов круто буде. То бок, хочеш сказати, що коли я зараз до каменя мани підбягу, то є вероятність, що гэтая палочка у мене обновиться. Реально. Воу. Ачмуреть. Тогда я буду користатися ею, типу, это круто. Одно, что я не разламываю ни холеры. Ой, блин. Так, давайте на замену іншую палку поставим тут. Для того, как ломать объекты. Просто супроть ворогов тады гэта вельмі комфортная штука. Залаты ключ патрэбны, каб адчыніць гэта. Добра. Пробежимся яшчэ по городу далей. І тое, каб нешта цікавае было. Так само дом, просто дом. Нічого такого, насамрэч. Просто дом. Щось ти там подобрав. Неблаго. Подобається мені все ж таки механіка мани тут. Это весело. Так, почекайте, в этот дом я заходил. Я все это проверял уже. Так, я это все проверял. Тут нема нічого такого. На ALAB отправляется 1000, и на Blood Thief отправляется 1000. Дякую велике. І на відблоун яшчэ 1000. Ну я зразумеў, карацей, гэта вось роўненькае прасоўванне адначасова. Опанькі, вы паглядзіце нам дапаможнікі якія. Так. Она далеко не бясконца. Что гук был? Пытается кота треба доставать уже оттуда, где он там засел. Дайте-ка момент. Зараз за котом схожу.
Каты пералічаны, усе на месцы. Все ў парадку. Толькі Люціку нешта сумна, ён увагі жадае. Дарэчы, там эпікі аддаюць клоун дрон in the danger zone. Так, зараз я не заблукаў, каб чытаць нармальна. Даволі прышпільная гульня, каму цікава, майце на ўвазе. Давай-ка я зараз забяру. Калі раеш, я даўно да эпікаў не заходзіў. Забываюся да іх заходзіць, насамрэч. Там было бы файна бачыць, што я прапусціў ужо. Типу, зайсці такі, о, я прапусціў, калі б я зайшоў на папярэднім тыдні, я б забраў вось гэта. Це было бы круто. Так, зараз заберу. Усе на месцы? Не, усе на месцы, у сенсі коты усе на месцы. Так, усё, вяртаемся. Ту-туру. Пабеглі далей. Ніхто в інтэрнэце не ведае, што ўсе на месцы каты. Так, так. А скуль вы ведаеце, што гэта не кот? Што вам гэта? Вы думаеце, вебка пацверджанне таго, што гэта не кот? Галоўнае, што не кат, ну, слава богу. Ой. Это не халер я тэлепартнуўся. Так, мне тады ў іншае месца. Так. Лухта нейкая тут. А можна лодачку мне, калі ласка, паплаваць? Тут прыгожа. Два коты один на одному плашчы. Ну, маску яшчэ чалавечую апранулі і прыкідваюцца. А, ведаеце, не маску, не маску, вусы. Вусы карацей і бараду такое надо прыляпіць. Просто калі гэтая штука пераязджаецца аб камяні, вось гэтая палка, то яна вось гэтая мелка ўсё падзабіваць, гэта прям цуд. І ману эканоміць. Што мы гэта не памірае-то? Вось. Дарэчы, можна накласць на сябе. Так. Я тады разумею, чаму я так шмат каштую. Блин. Так, где там была оборона от яда? Усё? Альбо яна... Што дае оборона ад яда? Яна зніжае верагоднасць, што мяне атруць, альбо пашкоджанне ў рэзультаце гэтага. Оборона ад яда. Кажа, што поўнасцю ігнаруе эфекты. Цікава. Блин, она, конечно, перезаряжается, она крутая, але слабенькая она, кабзда. Волчок, помри. На. Пошел за им. Так, все цудовно, волчка там нагнала. Я поставлю каля каменя. Блин, еще один прибег. Цудовно.
Як было бы добра, калі б яна была тады на зомбаках. Яна і была, я яе здабыў вельмі рана ў гульні. Просто на зомбаках там косяк мой... Ну, зомбакі, ў прынцыпе, маюць даволі шмат здароўя. Мне патрэбна 15 снарядаў, каб аднаго зомбака просто, ну, паваліць. Гэта прям шмат. Тут темно неяк становится. Я по воде ходить не умею, я не джибус. Ну ладно. Так. Ні халера мне патрэбна снарядаў, просто вось одну такую штуку прибить. Капсда. Просто калі кайціць, это жесть, таксама. Усё жесть атрымліваецца нейкая. Ну, трошки Looney Tunes, так? Вы не знаходзіце? Уф. Ёсць. Давайте, можа быць, я прямо зараз гэтую самую зніжу планку на гульні на вылет до 4 месяцаў. Просто каб яно не было сюрпрызам у панядзелак прям моцным. Давайте я прямо зараз гэта зараблю. Это не вельмі складана. Так. Потому что уже абмяркоўвалі, можа не мае сэнсу рэальна трымаць паўгады. Я хоць і хістаюся, але паўгады гэта было тэставы перыяд. Так, где там у меня дата набирается? Где я там записал я? А, вось. Минус 4 месяца буде, няхай. Так. Раз у одном месцы, и зараз, каб показать, вам показывало так само. У другим месцы. Оп. Цудоўна. Зараз каманда Хвост павінна паказваць гульні, якія на вылет у нас будуць, якія старэй за 4 месяца. Так, і у нас там трошки прям нормально змяняецца гэта самае спіс. І гэта толькі 5 апошніх, то бок там насамрэч, калі 4 месяцы браць, то тады зараз там у гэтым спісе 10 гулень 12. Чаму не рабіць просто галасаванне на тыдзень, збор балаў пераможцаў у пятніцу, потым абнуленне і па новай. Тады атрымліваецца, што людзі, якія гэта самае, ну, тыпу, глядзі, у гэтым няма працэсу, то бок ты заўсёды гэта стрымлівае людзей траціць балы. Вось такая логіка. Гэта стрымлівае людзей, якія асабліва не вельмі рэгулярна глядзяць. Тыпу, навошта мне галасаваць, калі я магу прайграць. Вось такая логіка. Перамагаць будуць толькі папулярныя гульні. Гэта таксама. Ну, тыпу, і ў адзінку прасоўваць становіцца яшчэ больш бессэнсоўна. Вось, перамагаць будзе там... Калі ў такой сістэме можа прасунуць любой чалавек, нават які доўга не з'яўляецца на стрымах, то оно пакрысе прасоўвае. І то ў такім рэжыме гэта патрэбна аддана прям кожны дзень глядзець, каб накапіць дастаткова пунктаў, каб яшчэ уяві сабе прадзяўбаць усе пункты, якія ты накапіў за ўвесь тыдзень. Ну, такое. Таму не. Як бы гэта першае, што прыходзіць у галаву, і я гэта адразу ад такога варыянта адмовіўся. Яшчэ на этапе, калі гэта думаў, што бы мне зрабіць з дайсамі. Я хацеў бы нейкую штуку, тыпу, якая... Я хацеў штуку, якая паказвае колькі, ну, тыпу, людзі, якія актыўна сядзяць на стрымах, што бы яны хацелі бы паглядзець, нават калі гэта рэдкая нейкая штука, незвычайная, вось такое. І вось оно альтэрнатыўная хрень. Праблема толькі ў тым, што людзі трошки падзабіваюць на свае гульні, нават прасоўваць. Вось у гэтым праблема. Вось, гэта трошки не тое, як я хацеў, каб яна карысталася.
нормально подойдет. Оп. Фаербольчики, якая моцная штука, а? І доволі танная, до речі. Упс. Да і... А можна трапити сьогодні? Неблаго. Папулярна не абавязкова, але гэта будзе пераўтварацца ў флешмоб. То бок кожны тыдзень гэта флешмоб. Камусьці такое падабаецца, я не супраць. Просто што тады не будзе нейкай гульні тыпу крул ці сквад. Тосьці можа парадавацца, але, напрыклад, ну, карацей вось такое прыкладна. Альбо будзе проста збярэцца літаральна 2-3 чалавекі на одну гульню і ўсё, і будзе гэты 2-3 чалавекі толькі будуць перамагаць кожны тыдзень. Камусьці прыйдзецца чакаць стратэгічна і прадзяўбаць свае пункты, то бок, ну, гэта не матывуе насамрэч выкладаць. Я бы ў такой сістэме не выкладываў свае пункты. Ну, ось у якой кожны тыдзень, ведаючы, што я іх просто згублю. Ось, я бы такога не хацеў. Сабе бы я такога не хацеў, таму і вам не жадаю. Блін. Зараз зноў Looney Tunes пачынаецца. Так, усё, перамаглі. Так, вось мана сышла на гэта і пакідаем так. А, блін, я мог шкляночку скарыстаць. Дык тут нешта укладаць няма ніякага жадання, калі топ-60к. Я, ну, добра, у цябе топ-60к і, напрыклад, гэта самае, які твая гульня, нават калі ты яе прасоўваеш па крысе, то яна ўсё роўно пераможа. Ну, тыпу, яна пераможа. Ну, прям, это не пытанне. Вось. Просто калі ты бачыш, што хтосьці ўклаў 60к і ты ведаеш, што твае пункты нікуды не пайдуць, не маеш ты верагоднасці перамагчы, то тады рэальна няма ніякага сэнсу. Просто адсутнічае. На Cruelty SWAT отправляется, спробовала отправить 100 пунктов, не. На цивилизацию 6 отправляется 500, дякую. Колькі гэта зойме 3 месяцы, ты не сможешь просунуть, калі будзе дастатковая колькасць гледачоў, то бок, ну, скажем, ну, штук 40, так, ужо пры 40 гледачах, 2-3 гледача будуць заўсёды абіраць, што мы будзем гуляць, заўсёды. Ну, типу, і табе прыйдзецца 3 месяцы чакаць, пакуль ты зможаш. То бок, калі один чалавек можа прасунуць, так, 3 чалавекі могуць прасунуць у 3 разы хутчэй і пакінуць яшчэ трошки. І таму ты заўсёды будзеш глядзець адну і тую ж гульню на галасаванне. Заўсёды адну і тую ж гульню на галасаванне. Вось. Вось такая штука. Ну, типу, рэальна. Это, ну, калі людзі будуць збівацца ў групы, то гэта абсалютна непераможная становіцца штука. У мяне разлік на тое, што людзі будуць збівацца ў групы, але яно будзе больш плаўным. То бок, ну, один чалавек усё роўна, як бы... Оп. Один чалавек усё роўна можа прасоўваць. Пакідаем яму. На Airfix Dogfighter отправляется 100. Что за Airfix Dogfighter? Мы, по-моему, уже размаўлялі. Гэта там самолетики, ну, в сенсе маленькие такие, правильно? Airfix Dogfighter. А, ну так, докладно. Это гулявыя маленькие самолетики. Колькі часу гэта займе? При актыўным прагляданні, ну, то бок, чалавек генеруе 10, калі актыўна глядзіце, генеруе па там 600-700 пунктаў за стрым. Ось. Так, 30 000 гэта шмат, і 60 000 гэта шмат. І гэта людзі прасоўваюць. Просто я кажу, што, тыпу, у галасаванні, дзе абнуляецца ўсё кожны тыдзень, ты супраць 2-3 чалавек просто не можаш фізічна, абсалютна не можаш нічога перамагчы. Ты можешь только накапливать свои 30 000, там 40, то, что ты можешь зараз закидывать просто в систему по крысе, а плюс у нас есть рулетка еще на это. Ты забываешься про рулетку. Сегодня перемогла гульня за 8 000. Это тыдзень наголосованного.
Ну, 100 стрімов. Я скажу, що DOS 2, на яким зараз 60, просовується значно худший, ніж за 100 стрімов. Значно худший. До холери виходить. Ну, я тобі кажу, що коли я зроблю просто по одной, то буде горш. Буде горш. Ну, типу, вероятності просовувати буде... Я не кажу, що зараз прям легко усе просовується. Я не кажу. Просто буде горш. Ось і все. Абсолютно немає сенсу просовувати гульню, яку не потримають. Абсолютно немає сенсу. Прям 0 тоді. Так. У яе онлайн живы, а про кого гаворка? У топ даволі просто пробіцца, калі мэтанакіравана закидывать. Ну так, ты канкурыруеш. Справа ў тым, што у мяне зразумейце яшчэ такую рэч. Яно зараз каштуе 50-60 тысяч, так? Это залежыць ад таго, як актыўна людзі глядзяць. Тыпу, чым больш людзі актыўна глядзяць, тым больш мае сэнс. Ну, тыпу, тым агрэсіўней ідзе спаборніцтва. Вось і ўсё. То бок раней было 20 тысяч, потым стало 30-40 і доўга трымалася на 30-40. У пэўны момант падскачыла з 30-40 до 70. 70 у нас было, по-моему, самыя дарагія гульні за ўвесь час, гэта было по 70. Зараз яно 50-60. Тыпу, гэта не гэтае самае. Гэта з-за таго, што людзей больш становіцца. І гэтая планка, яна будзе, ну, яна мяняецца з часам. Так. Не прасунеш нешта адзін? Я не ведаю. Ну, тыпу, магільшчык прасоўвае рэгулярна гульні ў адзінку, выключна ў адзінку. Калі будзе больш людзей, ну так, калі ты ж... Паглядзі, давай паглядзі на гэтага з іншага боку. Ты жадаеш прымусіць паглядзець усіх астатніх тое, што жадаеш паглядзець ты, і ты прымушаеш паглядзець, напрыклад, 50 чалавек. Ну, скажем так. Ты адзін, ты ў адзінку гэта робіш. Калі у цябе будзе, калі ты прасоўваеш штосьці і хтосьці падтрымлівае тваю ідэю, то гэта задача спрашчаецца ў некалькі разоў. У разы. Разумееш? Ось. Просто што ў рэжыме, калі іх усё абнуляецца кожны раз, прасунуць у адзінку немагчыма. Просто немагчыма. Мы заўсёды будзем глядзець, што будзе ждаць прям большасць. А я хацеў сабе пакінуць месца для гулень, якія не такія папулярныя. Які не ўсе ждаюць паглядзець. Я прымусіў, спадабалася. Ну, рознае ж там абсалютна дзіўныя рэчы спрабавалі. Твои ідэі не супадаюць з большасцю. Я таму і кажу, для цябе якраз такі ёсць, для такіх як ты, якраз такі і існуе гэтае галасаванне. Ты ў адзінку можаш прасунуць. Ты здольны гэта зрабіць. Это просто закидываешь пункты, пакуль закидываются. І гульні перамагаюць раней за рулеткі. Тым больш, што зараз ідзе марафон, зараз самы час было бы штосьці прасоўваць. Тыпу, марафон скончыцца праз тыдзень. Вось, і ўжо, ну, тыпу, калі хацелася штосьці прасунуць, вось самыя марафоны для гэтага у нас ёсць. Марафоны, яны даволі частыя. Трэба надта шмат, любы шлях пачынаецца з першага кроку, я табе скажу. У нас былі гульні, якія перамагалі за 1000 пунктаў. Так, тут можна упасть униз мы падать не будем, но его нахрен. Не ждаю. Вось, апошнія гульні ўсе перамаглі менавіта на рулетцы. Так, рулетка, яна дадае вось гэтага моманту нечаканасці. Уже не ведаю, што прасоўваць. Ты можаш паўторна прасоўваць, у нас радиалайт не допройдзена. У Dark Detective есть другая частка, якая я таксама набываў бандлам з першым Dark Detective. Ну, бэтчиз пройдены. Не падаю ў дзірку там, што там, калі туалет вясковы. Так. Я асцярожна тут. Мне падаецца, я трэці раз уже бягу сюды, таму што ў размовай пераключыўся. Не, вы глядзіце, не до конца тут даследаваў. І я ўзгадаў, чаму я назад бегаў.
потому что у меня мана скончилась. А что у меня скончивается регулярно мана? Блін. І я зауважив, до речі, вовчки усе менш і менш досвіду дають. Я так розумію, з кожним узровнем яны просто, ну, падають по корисності. Радіолайт не сподобався? Ну, ён нейкі, у ім не хапае, типу, завязка неблагая, але гісторыя, типу, не доскончана. Типу, я шчыра не чакаў там нейкіх культыстаў. Калі б там без культыстаў было бы... Хаця не, я скажу, Радіолайт неблагі. Я бы паглядзеў, можа, чым скончваецца гісторыя. Ось, адзінае, што можа ёй атмасфернасці не хапае, як... Блін, як же яна ўсё... На што яна падобна? На чэлы на вежы. Забыўся. Firewatch, вось. Яна не дацягвае да Firewatch у сваёй пабудове, але зноў жа розныя бюджэты. Вось, так, Firewatch. Назва не адразу ў галаве ўсплыла. Не зусім так, з кожным забойствам пэўныя пачвары, гэтыя пачвары дае на адзінку менш досведу. А навошта так зроблена? Гэта ж не рэспіцца нічога. Ну, типу, гэта ж сінглплеерная гульня, і тут усё, як забіў, так забіў, і ўсё. Ага, зачынена механізмом. Ну-ка. Што гэта нахрен значыць? Механізмом яно зачынена. Ну для гэтага дзюрка і ёсць. Усё, у дзюрку патрэбна ісці. У адтуліну, чат. Каменчики некие. Полом выкладенные. Так. Ну реально такая уже слабенькая хрень, просто ни об чем. Адзінае, што я ратую гэтую палку, тое, што па сутнасці яна перезаряджаецца. Калі б не гэтае свойства, то ўвогуле бескарысная хрень. Ну, вось маланку одну пусціў, і вы побачылі розніцу ў моцы. Можа быць, маланка нават і карысней будзе ў гэтым сэнсе. Хаця зноў жа маланку таксама без канца не будзеш карыстаць. Ту-ту-ру-ту. Опанькі. Мядзведь. З аднаго фаербола пайшоў. Добрая інфармацыя па істотцы. Не вельмі карысная. Давайте тут маланку ляснем. О, маланка там не той каб сур'ёзна нешта. Галоўна на мелкіх, можа быць, маланку не выкарыстоўваць. А пушку. Ну вось на такіх вось типу паучкоў нешта. Паучкі ўвогуле ніякага досведу ўжо не даюць. Жарт. Ну реально просто паучкі ўжо 0. Просто нічога. Неяк не сур'ёзна. Не спартыўна, я б сказаў. Мо ты іх вывучаеш падчас забойства і з кожным разам дайдуешся і ўсё меней. Ну зато можна не турбавацца, што не забіў да некаторых пачвар. Мае сэнс. Просто звычайна гэта балансуюць тым, што ў цябе больш складаныя пачвары даюць больш досведу, і ты рэдка іх сустракаеш, так? Ну, такім чынам балансуюць. Як бы вось гэтых мядзведзяў, я думаю, абмежаваная колькасцю гульні, у цябе не будзе 50 мядзведзяў. Ну, напрыклад, там ты кожны раз забіваеш, і тое, што на адзінку змяншаецца, як бы ні на што не ўплывае. На мелкія пачвары мае сэнс, але гэта можна балансаваць тады ўзроўнем. Тыпу, у цябе занадта высокі ўзровень, і мелкія там павучкі нейкія не прыносяць нічога абсалютна. Ось, хаця маеш рацыю. Тыпу, я думаю, што гэта была частка фантазіі якраз такі таго, што ты вучышся.
Гэта як бы альтэрнатыва, скажем так, эксперымент. Не самы благі. Блин, фаербол падаецца маім самым любімым законам зарастання. Зараз калі фаерболом трапляеш, гэта просто імба. Оп. Таму што ён бярэ просто і разносіць адразу ворага. Нахрен. Опанькі. Ось гэта эпічная бойка, вы бачылі? Ай-яй-яй, атруцілі, так. Атрута. Ось. Наклали. Это павінна супраціўляцца атруце. Там павінна быць лепей. Оп. Эй. О, блин. Мимо Скорпіона просто проходжу, і він такі: куди ти пайшов? Я його не зауважив. Я заблукав, мені подається трошки, ні? Так, туди шлях є, я туди не пайшов навмисно. А, ну і ось, нарешті. Тупік. Тут більше нікуди? Нікуди подається. Е-е-е. М-м-м. Так, эта частка зачищена полностью. Зараз пойдем там некая, типа, подобно як на замок. Там коридоры некие прямые починаются. Во. Реально як замок некий. Там нормально гэтых огров собралося. А, ё-моё. Да ё-моё. Фаербол трэп. Дыш. Давай. Ды. Падабаецца мне фаербол, так я сказал. Як толькі я сказал, что мне это падабаецца, ні халеры трапіць не могу ні ў кого. Нарэшце. Божухно, як нечакана складана стало. Давайте за кришталиками назад сбегаю. Хотя можно и наперед. Там забрать. Загрузка вельмі добра папрацавалі, а ніякіх дженерик гукаў. І ўсе якасныя. Слухаць гульню нейкае асобнае задавальненне. На свой момант яна прям круто зробленая. Кіраванне трошки месцамі напружвае, то бок я бы хацеў не так часто мазаць. Вось, ну, типу, я прям на цела накіраваў сваю заклён. Вось, і не хацелася б мець гэтай хрэні. Альбо мець актыўную паузу. Ну, типу, каб я мог накіраваць дакладна, вельмі... накіраваць вельмі трапна заклён, вось такое. Вось, а наконт крутых гулень, мне падаецца яшчэ з такога, хто памятае Dungeon Siege. Першы. Мне другі не спадабаўся тады, але першы круты прям. Вось, і яна, па сутнасці, мела, яна, па-моему, мела актыўную паузу, і там нейкія праблемы з заклёнамі не было, альбо ты просто указваеш цэлі, і там ужо персонаж сам карыстаецца, што ёсць. Шчыра, нават не памятаю, якая там сістэма магіі. Зараз спрабую прыгадаць, і нешта не памятаю.
А. Так. Тут. Ну і все, атрымліваецца, проход адчынілі, так. Усю ахову гэтую перабілі. Трэба было... О, фаербол ось тут. Бах! Бах! Мімо. Так, яшчэ адзін. І яшчэ адзін. Ну, вы глядзіце. Нешта, дарэчы, па-мойму, я зараз неўважліва лог глядзеў, але мне падаецца, не падае, колькасць досведу з гэтых оркаў. Ну, ограў яны, огры. Мне падаецца, яны нейкія фіксаваныя ўсё ж такі. Я просто, я зноў жа, я, можа, просто неўважліва лог глядзеў таго, колькі мне досведу далі. Але вось літаральна зараз групоўку забіў, і яны ўжо аднолькава ўсе далі. Хаця, можа, падзенне досведу таксама, рознае. Не па 11, а там неяк па-іншаму. Swap location. Менш маны стала каставаць, я не ведаю. Узмацніўся заклён, які мяняе мяне пазіцыямі з ворагам. Опанькі, пастка. Вы паглядзіце. Есть. Усё? Это ўсе оркі. Альбо будуць яшчэ. Давайте тады шчыт падымем. Тут будуць крышталікаў маны шмат. Я таксама заўважаў, што яно часам як быццам не адразу адбываецца. Ці мо сапраўды не кожнае першае забойства спрацоўвае, ці для розных пачвар па-рознаму. Можа быць. Можа быць, яны рэальна разбалансавалі кожны тып пачвары свой. Так. Альбо рэальна залежыць ад яшчэ ад узроўня. Тыпу пачвары, якія значна, можа, іх ёсць тайна ўзровень прапісаныя. І чым больш у нас розніца ва ўзроўнях, тым больш падзенне па ўзроўнях ідзе. Тады гэта было б зразумела, чаму, першыя пачваркі нічога не прыносяць, і яны хуценька губляюць. Нокс у тым ліку і мультыплеерная гульня, і вельмі папулярная менавіта ў гэтым рэжыме, наколькі я ведаю. Была, таму тактычная пауза там не тое, каб добра ўпісваецца ў механіку гульні. Не, тады пытанняў няма. А мультыплеерная яна, яка праходжанне, альбо, PvP? PvP. Не, для PvP гэта прям абавязкова такая хрень, у цябе ёсць моцныя заклёны і будь добры добра цэліцца ім. Не атрымалася прыцэліцца, твая праблема. Тебе хтосьці ў лыч просто наваляе за гэты час, пакуль там разбіраешся з сваімі заклёнамі. Гэта нармальна. Я бачу, што там нешта ёсць. Я ўпэўнены ў гэтым. Я бачу, што там сценка не сыходзіцца-то. Вось оно. Цудоўна. Воу, я ўпершыню за доўгі час набраўся гэтых самых шкляначак, каб ману вяртаць сабе. Ачмурыць просто. Я нешта думаў, што тут нешта будзе. Нема ні халера.
Блін. Маланкай не трапіў. Мне яшчэ шчыт пачаў з-за таго, што ворагі сталі мацней, мне шчыт пачаў знікаць хутчэй, які магічны. Угу. Это зачинено механизмом. Все гэта адчынілася, так? А, гэта мядзведь, божка. Я не зразумеў, што гэта мядзведь. А, ну вось, дарэчы, чорны мядзведь зараз даў раптоўна 20 досведу, а не свае 50, які ён павінен. То бок, ну, ён пераскочыў з 50 до 20, можа быць, з-за таго, што ён у клетцы гэтай. А можа быць яшчэ іншая, можа быць, яно проста рэальна зафіксаваная колькасць досведаў. Прям ручкамі просто праставілі кожным у гэтай лакацыі гэтыя чэлы будуць даваць столькі-то досведу, вось гэтае столькі-то, і каб у героя было максімум столькі-то досведу, калі ён выйдзе з лакацыі. Бо ёсць такое адчуванне, што можа быць тут просто рукамі падкруцілі. І танкі. Оп. Прыляцелі яны. Ну, маланка ж просто імба. Вы бачылі гэта. Так, захавацца. Опс. Нешта не халера, одна баночка знайшлася, якую я вытраціў на тое, каб гэта ўсё разбіць. Тады было б так, што на адной лакацыі некаторыя пачвары давалі больш досведу пасля таго, як такая ж пачвара дала яго менш, а такога я дакладна не бачыў. Не, ну так, ты вяртаешься ў папярэдняй лакацыі? Просто там вяртанне настолькі рэдка адбываецца, што гэта спакойна триггерамі і як адзнакамі, што гэта іншая лакацыя вырашаецца. Ну, типу, ты ходзіш, я не ведаю, мы ж праходзім з кропкі А ў кропку Б, гэта ж прамое праходжанне заўсёды. Я яшчэ не бачыў, каб мы вярталіся куды-небудзь. Ну, адзін раз вярталіся, але там мінорная, гэта мы ў зале просто вярталіся. Ага. Опанькі, я нарваўся на боса, так? Ты бос. Мне ж не заўсёды лінейна ходзім. Мне падаецца, мы большую частку часу так і робім. Ачапіся. А, ё-моё. А, это патрэбна было яшчэ адзін літаральна кінуць яму. Сюрікены у яго ёсць, якія я хутчэй за ўсё насіць не магу, таму што я хто? Я лох. У сэнсе чарадзей. А можна было быць ниндзей. Тун-турум. Это ўсё бескарысна. Ключик забраць. О, вы паглядзіце, Хорват. А ты можаш, калі ласка? А, вось зараз лячэнне, дарэчы, кагосьці іншага можа быць карысным. Хорват, ідзем. Хорват. Ну? NPC. Ты можаш скрозь дзверы прайсці? Дзякуй Богу. Якім чынам траплянец валодае магіяй гэтага сусвету? Гэта ж... Ну, ён жа траплянец.
Ти що за дивне питання задаєш? Він може усьо і одразу. Це ж так працює. Він розуміє м'ясову мову, він уміє робити різні штуки. Його поучили 5 хвилин, і він очмурений і сікайнувся тут. Зараз Хорвата ми і згубимо, так? Хорват, не помирай. А, и он сам на себя может заклён накладывать лечение. Добро, пошли-ка мы, дед, тебе доведем до камня маны. Мне что, мне не подобается ходить с Хорватом, мне было в одинку нормально. Хорват, а ты можешь, типу, до меня подойти? Ось, і давайте ми його полечимо зараз. А, ну, блін, у його запас здоров'я просто шален нейкий. Дякую Богу, що так є, тому що мені ж там не хотілося б, щоб його було мало. Так. Йо, невеличкая проблемка, Хорват. А він помер, цудовно. Save Horvath, I seized Galliva and began a systematic assault on Nox. Chaos ensued. You became А я могу поспитати його не соваться нікуди? Є така опція. Ось воно. Так, дед. Может быть, ты не пойдешь никуда, а? Можешь потусить просто где-нибудь там далеко? Просто мне мана не только пшмат. Я бы кайтил их усіх, але Хорват такий, не-не-не, я в атаку пойду. Упс. Ми зараз за Хорвата будемо повинні витрачати у 2 рази більше мани. І так само лікуються їжі, йдуть прямо з землі. Доволі пришпільно, коли NPC проїдає собі дорогу, коли йде по їжі. Добре, приколдесно. Но все одно напружує. Я не вельми люблю вошкатися з NPC ось старого стилю. Тому що яны літаральна яны спрабавалі, яны занадта разумнымі, ну, яны типу спрабавалі імітаваць чалавека, а патрэбна было не імітаваць чалавека, трэба было рабіць, каб ён паводзіўся прыкладна як чалавек, але даваць яму нейкія паблажкі прям моцныя геймплейна. Не ведаю, прыклад The Last of Us. Ну, адзін з самых нераздражальных персонажаў гэта вось NPC у Last of Us, таму што яны табе нічога не блакуюць, не перашкаджаюць, і яны проста існуюць. До речі, на конт лікується їжа, я нешта не подумав, яго ж можна заманіць на їжу. Просто ён яшчэ і не можа, блін, знайсці яго пасфайнінг крывы. Я был бы не супраць, каб ён тэлепартаваўся до мяне просто. Каб я не замарочваўся гэтым. Да, праедай сабе ежу. А, ён уже паеў там дзесьці. Бачыце, ён на мапе аб-ідзе просто вошкаецца там. Тут і гаворкі няма пра тое, каб ён просто за мною ў будынак зайшоў. А вось зараз ты зайшоў, так? Гэта калі я на выхад уже сабраўся. Хорват, дзед, ідзем. До речі, адчыніў? Так, адчыніў. Тут Фрея прийшла уваги питати. А там потрібна моя увага, чат. Так. Мана мне тут хопить и не хопить? Пытается не хопить, придется зелем худшее за все користаться.
Блін, ён заблокував мой фаербол. Ёсць. Я трошки покутую з ім, мені не подобається. Його допомога мені нічим не допоможе. Ну реально, мне по сутности, что мне, банки жрать без конца? Вось он мой вариант зараз с Хорватом, потому что кришталиков... Мне кришталик на кожном кроке. Зараз пойдем назад в этот будинок. Я реально, я это кришталея дойти не могу, это лухтанейка. Просто до гэтага я мог кайтить и экономить ману, зараз это не вариант. Опаньки, узровень, вы поглядите. Что это нам дае? Я уже забываюся кожны раз, яно ж нічога на пасутнасці та і не дае. Максимальны запас здароўя зараз і нават і не подрос. Мана трошки больш стала і ўсё. Вось яно наше паляпшэнне. Блин, тут яшчэ дзюрка. Калі ласка, Хорват, не упадзі ў дзюрку. Не упадзі. Я яшчэ не даследаваў тут. Фрешка, что такое? Фрешка выключила мне чат. Оп. О, книжка. А, ну вось, павелічаная хуткасць. Добра. Няхай застаецца. Хорват, ты не голодны, не? Добра. Так. Я там за той дому яшчэ могу зайсці. Ну-ка, пачакайце-ка. Можа, я сабе штосьці яшчэ знайду. Там просто можна ўзяць, праваліцца ўніз. А можна вось тут... А, ну гэта я даследаваў, пачакайце-ка. Часткова, як мінімум. Я что, отрывается, я тут пробегся? Я просто забылся уже. А, ну так. А, докладно, я из этого дома вышел. Волк. Хорват, давай за мною. Я покажу тобі, куди йти потрібно. Давайте провалимося вниз зараз. Хорват, ти не ждаєш со мною про пасти, не? Ой, холера, дед. Іди сюди. Дякую. Нават праз двері проходить уже. Научился, дед. Цікаво. Так, мы провалились сюди. А, проход вось тут. Я могу сказать деду почекать? Я, кажется, не могу. Гадается, дед помре. Дед, выбираемся. Выбираемся, просто бежим отсюда. Бежи, дед. Войси поскакал. Так, все, забрали книжечку и выбегаем отсюда. Ну, нормально. Альбо не нормально. Зараз залежить від того, виберемося ми отсюда чи ні.
А, гэта я не даглядзеў гэтае месца. Цікава. Добра. А я могу выбрацца назад праз гэты шлях? Таму што мне падаецца магу. Так, мне падаецца магу, там пад'ём быў. Альбо не было. Добра, будзем спадзявацца, што ёсць, інакш я проста згублю зараз часу шмат. Дзед, бяжым. То там мы амаль выбраліся. Я занадта хуткі для дзеда. Тут будет целая спиралька, я докладно тут повинен яго дачакацца, інакш ён заблукае. Ходь сюды, ходь сюды. Не, тут няма пад'ёму. Гэта згублены час быў зараз. Абходзім назад. Зараз усё гэта... Давай, дзед, тупай сюды. Я спадзяюся, магія тэлепартацыі неяк дабяроцца да мяне, а? Дзед? Мне просто падаецца, яны зрабілі, калі ты выходзіш за пэўную дыстанцыю, дзед пачынае просто вось гэта, то, што он дрыгаецца на мапе. Гэта не GPS ламаны, а яго літаральна тэлепартуе ў гэты момант. То бок гульня такая: о, ён занадта далёка, знайду бліжэйшае месца да гульца, якое будзе прыкладна на мяжы там, дзе яно будзе разумна, то бок ён падтэлепартоўвае яго трохі ў мой бок. Просто замест таго, каб рабіць гэта больш агрэсіўна, яна робіць яго не даўжэй за пэўную дыстанцыю. Для тых, хто прапусціў, мы змянілі мяжу гульні на вылет. Зараз у спісе гульні, якія за больш за 4 месяцы. То бок мы трошки падбілі гэта, каб, ну, як бы памеркавалі, ў прынцыпе, чаму бы не, правильно? Чаму бы не 4 месяцы? Там нават прапанова была 3 месяцы, але я думаю, 4 прям самая-самая комфортная. То бок это і дастаткова доўга, каб ужо лічыцца, што нешта даўно не закідывалася. Вось, і ў той жа момант гэта самае, ну, з таго, што яно ідзе з нізу ўверх, то бок ад самых падзакінутых, то ў прынцыпе і нарм. Так. Куды бы ісці? Дзед, атрымліваецца, ты прапануеш нам ісці вось сюды, правильно я тебе разумею? Просто ён сказаў, типа, давай ісці назад. І назад ён меў на ўвазе горад, альбо куды ён прапанаваў? Давайте паглядзім у заданні. Go to Groktor і Rescue Horvat. Дык вось он. А гэта нормально, што за другіх псіханаўтаў галасаваў бот Максіма? Ну яго можна прыбіраць. Ну, глядзі, стрімер-бот, гэта якраз такі стрімер-бот Дед Максім, гэта значыць, што гэта перанесеныя балы з іншай гульні, то бы калі у Деда Максіма скончыліся іншыя гульні, такія пункты просто хаваць сэнсу няма. Блин, я зараз зразумеў, што калі такая гульня вылеціць, то яно будзе потым пісаць стрімер-бот кропка Дед Максім, а потым будзе стрімер-бот Дед Максім. Вось, дарэчы, вось гэта можна. Трошки патэнцыйны бажок ёсць. Нешта я не падумаў так далёка. Дзед, куды ты мне казаў ісці? Я забыўся. Як бот галасаваў? Гэта, глядзіце, гэта пераразмеркаваныя пункты.
То бок калі у вас скончваюцца гульні, на якія можна пераразмеркаваць вам пункты, то усе ваши пункты адпраўляюцца на нейкую гульню са спіса. То бок, ну вось такая логіка. Просто на любую выпадковую, якой пашчасціць. І вось у нас атрымліваецца на 5-м месцы гэта псіханаўты, і, дарэчы, такія пункты не ўлічваюцца ў ратаванні гэтай гульні, то бок гульня ўсё яшчэ можа вылеціць. Вось, і атрымліваецца, што па сутнасці стрімер-бот Дед Максим, гэта стрімер-бот перанёс гэтыя пункты на... Што у нас? На псіханаўтаў другіх. Well done, lad. But now we must stop the evil Hecuba once and for all. Take these as tokens of our deepest gratitude for your heroic deed. Я, па сутнасці, гэтую адзнаку пакінуў сабе проста, каб не заблытацца. Ну, тыпу, каб я ведаў. Стрімер-бот Тенчик. Так. Яно літаральна піша стрімер-бот, кропка, і нік чалавека, які галасаваў, які было перанесена. Я такім чынам магу паглядзець у спіс і хутка адказаць, за што чалавек гэты, ну, як гэта адбылося, тыпу. Таму што, калі у вас узнікне пытанне, тыпу, а як я ж не галасаваў, то вось оно і ёсць. Бот-читер. Я магу пераназываць яго, ну, тыпу, каб я напісаў не стрімер-бот, а штосьці іншае, ну, у чатку, але просто што мне ў галаву не прыходзіла, чтоб такога там напісаць. Мы ўсе твои баты. Вы мяне Да, так, чат, вы бачыце, вы все мои баты, я у вас. Вы моя бата-ферма. Мы выратавалі нашага... А чаму 100 монетак толькі далі? Вы ачмурэлі? Хорбат, вы... Вам што? Я тут гераічна ўварваўся ў армію охраў, у адзінку усіх раскідаў, і мне далі 100 монетак за гэта. Вот, 1000 досвіда. Circumstances demand the ultimate solution, the Staff of Oblivion. I should know, because I was once known as the warrior Jandor, slayer of necromancers. Reassembling the staff is everything now. The first part is the Halberd of Horrendous. But I'm afraid, lad, the proud warlord will never give this prized weapon willingly to one of your rogue. Because of an ancient feud he has with wizards, you'll just have to steal it from Horrendous. So, the less seen of a wizard, the better, right? Entering by the sewers will aid your entry into Dunmere. Once inside, stand ready with all your spells, tread the halls stealthily, and bring back the Halberd. Добре. Збираємо артефакт. Посох вялікі нейкі. Я трошки упусціў момант, навошта ён нам. І нам гэты посох патрэбны. І мы ад яго палачку, асноўную частку, карацей, павінны... Першы кавалак — гэта палка. І яе якраз таки трэба будзе здабыць, але нам яе просто так не дадуць, таму прыйдзецца ўціхарае скрасці. Это я твой адзін глядач. Пачалося. А калі балы стрімер-бота размяркуюцца на іншую гульню, будзе стрімер-бот юзернейм? Так, оно так і будзе, і таму вось гэта мне патрэбна будзе выправіць. Таму што нешта я не падумаў, што яно будзе далей настакоўвацца, калі я рабіў гэта. Бот Деда Максима ёсць пасхалка. Не, да пасхалкі вы пакуль не дабраліся. Выбачаюся за пах. Уваход у Dunmere праз каналізацыю — гэта самы бяспечны шлях, які для чарадзея. То бок калі б я быў не чарадзеем, быў бы іншы шлях у мяне. Там знаходзіцца 2 ахоўніка, і наперадзе яшчэ шмат. Так, важна, каб ты здабыў посах, але Хоррендous не перадасць яго просто так. Это можа стаць вельмі дрэнным, хлопча, але гэтыя законы табе дапамогуць. Нябачнасць будзе вельмі карысна, каб пракрасці міма аховы. О, зачыненне дзвярэй з'явілася закрыў. А я, конечно, хацеў бы змагацца з усімі, таму што, камон, гэта ж нябачнасць, вось. І пастка яшчэ. Закроем пасткі. Чат, глядзіце, зараз ужо трохі як бы і час надышоў, ужо трэба і скончваць, таму я зараз буду захоўвацца. Нокс я ўжо ў папярэдні раз падсумаванне гэта рабіў. Для свайго часу цудоўная гульня, мне падаецца. Мая тут кайфова зробленая. Адзінае напружвае далей, у пачатку не так моцна адчуваецца, чым далей, тым больш адчуваецца залежнасць ад маны, прям лютая.
Вось гэта трошки дадае непрыемнага бэктрекінгу, то бок ты не даследуеш свет, а займаешься тым, што бегаеш наперад і назад. Вось гэта трошки праблема, але ў астатнім як бы файная гульня, расслаблены сюжэт не вельмі напружваючы, трошки шалёныя персонажы, кайфовенька. Вось на гэтым мы будем скончваць. У панядзелак у нас будзе Half-Life Diffusion, мы далей будем праходзіць сюжэтку гэтага мода. Мод літаральна працуе як свая асобная гульня, прям як абсалютна асобная гульня. Вось. І будем далей круціць нашу рулетку, мы будем далей наступны тыдзень увесь будзе па рулетцы. У нас пасля гэтага будзе серыя стрымоў па Divinity Original Sin 2, потому что за яго вы актыўна галасуеце, а раз галасуеце, то варта бы яго і папраходзіць і паглядзець далей. Таму так і будем рабіць далей. Нагадываю, зараз арганізацыйная. Па-першае, у нас стала змянілася ў боце, што гульні на вылет зараз будуць лічыцца за 4 месяцы, і я думаю, ніжэй уже не будзе. Я не буду зніжаць гэта далей. Вось было паўгады, зараз ужо выкідвацца будуць гульні, якія за 4 месяцы. Таму што спіс там падскончыўся, але па сутнасці як бы 4 месяцы мне прям падаецца суперкамфортная штука. Яна дастаткова паказвае, што гульня пазакінутая трохі, ну як мінімум чалавек забыўся пра яе, што ўжо 4 месяцы не галасуецца, нават 100 пунктаў. Калі не знайшлося за 4 месяцы 100 пунктаў, ну неяк дзіўна, так? Вось, гэта першае. Па-другое, у нас змянілася яшчэ арганізацыйна, я сказаў, што у нас наступны тыдзень будзе, так, і змяніліся кошты на кофе з 1 даляр 1000 пунктаў, зараз будзе за 1 даляр альбо еўра будзе 2500. Вось, змена была для таго, каб больш адпавядаць таму, што зараз адбываецца ў спісе. Эта лічба можа будзе змяняцца, але не факт. Па сутнасці логіка такая, што калі вы аплацілі мне гульню, то чаму бы нам разам яе не паглядзець? Правильно? Такая прыкладна логіка. Вось, ну, в сэнсе, што тыпу, гульня, калі вы закінулі там 70 000 у выніку балаў, то гэта як бы вартае таго. Ну і ўсё, мне падаецца. Давайте глядзець, што у нас ёсць. Гляджу, ёсць Рудзі. Давайте да Рудзі паляцім, я больш нікога не бачу, мне не паказвае нават Люсівель офлайн. Дзеданік яшчэ ёсць, але ён зараз на расійскай стрэміць. Ну ладно. Тады да яго не ідзем. Ляцім да Рудзі. Ён зараз у Resident Evil, так, у Village. Тутуру. Дзе? Заставайцеся абавязкова, не ўлятайце самастойна, таму што за рэйд вам таксама пунктікі прылятаюць. Паляцелі.